Так, запіс пайшоў назад. Гэта будзе на запісы, гэта пойдзе ўжо на YouTube. Вітаю YouTube. Ютуберскія прапусцілі там невялічкі момант паміж стрымом по Baldur's Gate першаму і гэтым. Але вы прапусцілі літаральна падрыхтоўку, дзе файлы там усе падрыхтоўваў. Давайте я новую вокладку адразу зраблю. Як я рыхтую кампаніі і ўвогуле глобальна. Падыходаў шмат, гіганцкая колькасць. За ўвесь свой час я зрабіў іх рознага наспрабаваў. Вы можете займацца вельмі рознымі варыянтамі гэтага. Гэта можна рабіць вельмі па-рознаму, з вельмі з рознымі падыходамі. Я не буду праходзіць вам усю сюжэтную, скажем так, увесь доўгі шлях, як я прыйшоў до таго, куды прыйшоў. Я пачну распавядаць з таго месца, дзе я зараз знаходжуся, таму што інакш калі я буду вам гісторыю сваіх давайте спецлідараў яшчэ перенесу нейкую неудала. Гляджу на гэта саме на прагляд, мне не падабаецца. Ну, цягніся. Вось, спецлідараў пойдзе сюды. Дык вось, я буду расказваць пра тое, дзе я зараз знаходжуся, як я гэта раблю. Выкарыстоўваю я некалькі падыходаў, якіх я набраўся ад розных людзей з рознымі асновамі, і гэта, скажем так, зборная штука. Для тых, хто сам Dungeon майстер, гэта можа быць штосьці, вы можете сабе спакойна забіраць, тым больш, што гэта не маё, я сам скраў. Ось, забірайце, калі ласка, можете браць. Я проста некаторыя рэчы змяняў, некаторыя рэчы для мяне працавалі, некаторыя не працавалі, але ў асноўны прынцып канкрэтна падрыхтоўкі гульні. Падрыхтоўка да гульні гэта займае шмат часу. Звычайна, калі вы асабісці ў першыя разы рыхтуецеся, у вас гэта можа займаць гіганцкую колькасць гадзін. Падрыхтоўка кампаніі сваёй з нуля гэта рэальна шмат часу. Ну, вы можете шмат часу на гэта згубіць, і некаторыя рэчы вы яшчэ будете не ведаць, з чаго пачынаць. Кампанія ў мяне ўжо ёсць. Мне не патрэбна прыдумваць там сусвет спачатку альбо нешта такое. Дарэчы, можна закрыць. Вось, свой сусвет мне прыдумваць не патрэбна спачатку. Падзеі кампаніі, давайте коротенька, давайте я вам пакажу, як выглядае мапа кампаніі ўвогуле нашай. Вось наша мапа кампаніі. Гэта падзеі адбываюцца ў адной краіне. Яна даволі, гэтая кампанія не зусім такая рэалістычная, яна як пясочніца працуе. Сэнс кампаніі у паўстанні супраць улады вампіраў. Ну, гэта агульная як бы тэма. Мапа намалявана, узята, не памятаю, які Incarnate, по-моему, тулза ёсць у інтэрнэце. Просто ў браузеры можна накідаць сабе з гатовых асетаў, мапу такую, якую падабаецца. Вось гэта канкрэтна там і зроблена. Яна можа быць вось як гэта такая просто намаляваная мульцяшная. Можна зрабіць больш такую рэалістычную з нейкімі адзнакамі, але мой сэнс быў гэтай кампаніі хутчэй зарыентавацца, што па тыпу, вы можете, дарэчы, зараз калі паглядзеце на гэта, я разумею, што гэта вельмі нагадвае першы Baldur's Gate, мапу першага Baldur's Gate, то бок вы можете перасоўвацца паміж лакацыямі і як бы падарожнічаць. Вось. Паўстанне крывасмокаў, чую пах надыхнена Legacy Mekain, наадварот, супрацьстаянне, паўстанне супраць вампіраў. Вампіры захапілі ўладу ў краіне ўжо шмат гадоў таму. І сутнасць герояў у тым, каб аб'яднаць людзей і супрацьстаяць вампірам. Гэта нам натхнёна праклёнам страда, ёсць афіцыйны модуль, але толькі натхнёна. Сувязь абрываецца літаральна на гэтым самым, на тым, што вампір кіруе нейкай зямлёй, у якую нельга ўвайсці і з якой нельга выйсці. Усё, на гэтым прынцыпе паралелі скончваюцца. Вось. У кампаніі, кампаніі ўсяго было 4 сесіі. Героі нават яшчэ проста выбіраюцца там, не той, каб шмат зрабілі за 4 сесіі, насамрэч, зусім не шмат. Яны знайшлі там, расказваць усю поўнасцю гісторыю даволі доўга, але недалёка ад пачатка. У прынцыпе, яны сюжэтна ў пралоге. Калі так браць, глобальна, яны ў пралоге. Яны знаёмяцца з персанажамі, яны знаёмяцца з мясцовасцю. Мапа хоць і была выдана ім у першы, самага пачатку я паказваў яе, але каб яны не блыталіся, яны як бы яшчэ ніводным горадзе не былі, яны ідуць у бліжэйшы горад. Героі адразу маюць базу, адразу маюць месца, з якога яны могуць, у іх ёсць тайная база, скажем так, логава пад карчмою, з якога іх асноўная база аперацыі, якога яны яшчэ як гульцы не бачылі. Але гэта месца, у якім яны, як героі, збіраюцца рэгулярна, гэта іх асноўнае месца як бы сюжэтна.
Герояў знайшлі знаходзяцца ў пошукі артефактаў, якія могуць дапамагчы ім змагацца з гэтым вампірам, і яны займаюцца гэтым уже даволі доўга. Мы як і гульцы, і мы як бы назіраем іх гісторыю з моманта, як яны знаходзяць нарэшце штосьці цікавенькае. Вось. Дарэчы, тут будзе яшчэ спасылка для тых, хто зноў жа, мае гульцы, калі вы мой гулец, вы гэта ведаеце, і гэта вам нічога новага. Але ёсць такі нюанс, што зараз пайдуць спойлеры, ачмураць якія спойлеры, і таму што мне патрэбна гэта будзе зараз усё сумяшчаць. Калі вы мой гулец, вы зараз жа выходзіце са стрыма, калі вы дагэтуль усё яшчэ тут сядзіце, то вы бяжыце з яго, таму што паваліцца проста капсдан. Я буду нічога не хаваць тут. Зусім не халеры. І тым больш вы будзеце заўтра літаральна ў гэта гуляць, і плюс яшчэ спойлеры на бліжэйшыя. Я не ведаю, калі вы даведаецеся да рэчаў, якія ёсць уже ў кампаніі, але ну паглядзім. Дык вось, як можна ствараць гісторыю у нюансы, зараз пайдуць спойлеры, але ну агульным, скажем так, у нас ёсць героі, яны зараз у пэўным моманце, я зараз даганю вас па сюжэце да асноўных падзей у гульне. Але трэба распавесці трошкі пра тое, што стварэнне сюжэта для гульні, у якой можа быць гіганцкая колькасць варыянтаў, гэта не тое ж самае, як пісаць кнігу, альбо рабіць фільм, альбо што-небудзь. Гэта вельмі адрозніваецца. Калі вы пішце кнігу, то вы ведаеце, што адбудзецца і што персанажы зробяць, так? А справа ў тым, што ў ДНД я толькі адзін чалавек з 5 за сталом, ну там, колькі у нас зараз гульцоў? 6. Вось. Разу 3, 4, 5, 6. Так, ну, 6 гульцоў. Я адзін толькі з 6 гульцоў, якія увогуле ну, удзельнічаюць у гэтым, і кожны гулец дадае ад сябе і тое, што яны робяць. І сусвет як бы на гэта адклікаецца. З улікам таго, што канкрэтнае гэта каралеўства яшчэ і зроблена па тыпу песочніцы, то бок я разлічваю на тое, што героі будуць узаемадзейнічаць з усімі гарадамі, ну, па тыпу яны робяць тое, што жадаюць, у тым выглядзе, якім жадаюць. Вось, яны могуць атрымліваць у выніку розныя рэзультаты і падзеі, куды яны зайдуць, немагчыма прадказаць. Таму ад пачатка да канца я не ведаю, што будзе. Я паставіў простую мэту перад імі перамагчы лорда вампіра, які кіруе зараз усім каралеўствам. Вось, выкарыстоўваючы таксама і дапаможнікаў вампіраў, і людзей таксама, якія служаць яму. У выніку гэта барацьба як бы стараней вампіраў, і ў ёй ёсць шмат шляхоў, як гэтых дабіцца. Адзін са шляхоў сабраць як мага больш артефактаў і перамагчы як герою па тыпу прайсці і выламаць яму твар проста з нагі. Другі варыянт гэта палітычны, падарваць яму саюзнікаў, разваліць фракцыі альбо аб'яднаць фракцыі, карацей палітычныя. Ну гэта ж, скажем так, палітычны не зусім правільна, ёсць палітычны шлях. Гэта вы збіраеце, будуеце сабе замак, дамаўляеце з саюзнікамі і будуеце армію і ідзеце супраць вампіра, каб спрасціць сабе апошнюю бойку з вампірам. Такім чынам, як бы проста праз моц людзей. І ёсць трэці шлях, шлях інтрыг. Вы можете зрабіць так, каб інтрыгамі разваліць іншыя альбо аб'яднаць іншыя фракцыі ў гуне, прымусіць іх змагацца паміж сабою і пад шумок, аслабіўшы як бы гэтага лорда вампіраў, перахапіць уладу самастойна. Вось. Секундант. Не. Так. А здраднік ёсць? Здраднік у сэнсе. Ну, па тыпу, мы зараз гаворым увогуле пра увесь, ну, усё каралеўства, але трэба разумець, што тут ёсць некалькі фракцый, тут ёсць 4 галоўныя фракцыі, героі прадстаўляюць 5-ю фракцыю, як бы яны самі як 5-я фракцыя, просто зараз без прыхільнікаў, без арміі, без ніхалеры. У іх, ну, як у іх ёсць 3 прыхільніка там усяго. Астатнія просто знаёмыя, скажем так, і ўсё яны самі будуюць свой шлях, самі вырашаюць, як яны што робіць. Сярод гульцоў не. Здрадніка няма. Вось, таму што гэта падрывае трошкі кампанейскасць і прымушае гульцоў змагацца. Я не жадаю рабіць так, каб гульцы змагаліся паміж сабой. Тым больш, што у мяне група такая, якая ім такое не спадабаецца. Я ведаю, што калі рабіць сістэму, у якой яны павінны спаборнічаць паміж сабой, то гэта будзе вельмі непрыемна. Гэта будзе невесела для іх. Вось. Як будавалася кампанія пакрыху, гэта прыдумалася, узялася галоўная ідэя, была сесія 0, у якой абмяркоўвалася, што жадаецца, што не жадаецца ў кампаніі, то бок літаральна кампанія прапрацоўваецца пад гульцоў.
Яна робіцца пад гульцоў поўнасцю, гэта уласнаруч зробленая штука, якая павінна спадабацца гульцам, таму што гэта тое, што яны запыталі пры абмеркаванні. Ось, ну, як бы, ідзе туды, куды яны пажадаюць. Ёсць спосабы, як гэта рабіць, мы гэтага зараз разглядаць не будзем. Я ўзяў кавалкі гісторыі, ну, вось, аснову за базу ўзяў пра Кронстрада, але як наткненне, хутчэй, для гісторыі, чым для хоць якой-небудзь перавыкарыстання матэрыяла. Таму што ўсё, што там ёсць, для мяне не падыходзіць, ну, для маіх мэтаў. Вось, ну, не, дарэчы, шлях артефактаў па тыпу перамогі геройскай перамогі, гэта якраз такі падобна на модуль праклёна Страда. Ці магчыма гульцам абсалютна загубіць кампанію, ці ты жывасілам вернеш іх на за шлях? Ну, скажы мне, якім чынам можна загубіць кампанію? Ну, просто прапануй варыянт. І я табе дам тады адказ. Ну, без прыклада я сабе складана ўяўляю. І завадзіць кампанію яны могуць тым, што памруць. Ну, я такое адзінае толькі сабе ўяўляю. Але нават пры гэтым яны ствараюць сабе новых персанажаў і працягваюць справу герояў, якія спрабавалі дасягнуць гэтыя мэты. Ну, ось. Кампанія можна, можа разгарнуцца вельмі непрыемным бокам, па тыпу ўсё дрэнна, і становіцца ўсё яшчэ горш. Ядзерным выбухам спаліць увесь край, дык гэта ж добра, ну, па тыпу, гэта канцоўка. Гэта канцоўка, ну, па тыпу, гэта магчымы варыянт. Чаму не? Не, гэта магчыма. Яны могуць праваліць увесь, ну, скажем так, калі ўжо зусім дырэліць кампанію, яны могуць адправіць усё каралеўства на месяц і у месяцы ў нізкай гравітацыі потым змагацца. Я не ведаю, яны могуць гэта зрабіць тэхнічна на высокіх узроўнях. Яны могуць правіць усё нахрен у пекла. Яны могуць разарваць усё каралеўства на кавалкі. На гэтым самым, ну, гэта магчымыя варыянты, але гэта гісторыя. І гэта гісторыя, якую не толькі я раблю, яны таксама робяць. Калі яны накіраваліся на гэта, я не буду іх спыняць. Гэта тое, што яны жадаюць. І гэта цікавая гісторыя. Па тыпу гэтым і сэнс зрабіць так, каб гэта было... Ад мяне залежыць толькі тое, каб гэта было цікава. Ось. І каб усім было весела. Ну, моя мэта ў тым, каб усім было за столом весела, каб мы добра пабавілі час. Гэта галоўнае, дзеля чаго як бы гуляецца. Калі хтосьці жадае выбухнуць усё нахрен і зламаць гульню для астатніх, а яны гэтага не жадаюць, то вось тады мы ў праблеме. Тады праблема. Калі адзін чалавек бачыць сабе весёлую кампанію, у якой яны робяць, ну, ён робіць тое, што не падабаецца рэшце групы. Вось гэта праблема. Вось тады гэта праблема. Але цябе гэта не будзе забойствам тваіх намаганняў, калі яны ў першыя хвілін 10 закідваюць краіну ў месяц. Гэта выкідвае мае намаганні, але я ўжо з такім сутыкаўся. Як гэму, табе патрэбна быць падрыхтаваным да таго, што ўсё прыйдзецца выкінуць. І зараз вы пабачыце чаму. Ось, кожная сесія рыхтуецца на тое, каб быць выкінутай нахрен. У гэтым і сэнс маёй падрыхтоўкі, і зноў жа, каб скараціць сабе час падрыхтоўкі, як бы падрыхтоўваюцца толькі фреймворку, якім мы будзем як бы працаваць, такія базавыя моманты, над якімі будзем працаваць, таму што астатняе імправізуецца за сталом. Колькі бы вы, як бы добра вы не падрыхтаваліся, вы да ўсяго падрыхтаваны не можаце быць нават у межах адной сесіі. А тым больш вы не можаце быць падрыхтаваны поўнасцю да канца кампаніі. Вы не ведаеце, што будзе наперадзе, вы не ведаеце, што спадабаецца вашым гульцам, а што не спадабаецца. Вы можете зразумець, што асноўная мэта вашай кампаніі гэта тое, што гульцам не падабаецца. Вы з такім можете сустрэцца, гэта магчыма. Вось, і з гэтым патрэбна неяк жыць, правильно? Вось, давайте ідзем у гэта самае, у нашу кампанію. Я выкарыстоўваю для сваёй падрыхтоўкі, выкарыстоўваю падыход, які распаведзены ў кнізе вяртання Return of the Lazy Dungeon Master. По-моему, так. Напісана яна Sly Flourish. У яго ёсць свой YouTube канал, і вы можете знайсці гэтую кнігу. Гэта аснова маёй бягучай падрыхтоўкі. Я выкарыстоўваю падыход, які ён выкарыстоўвае. Ён для мяне з усіх падыходаў, якія я спрабаваў, ён аказаўся самым зручным. Ён літаральна выбірае ў сябе ўсё, што для мяне было патрэбна. Ён для мяне проста выратаваннем стаў. Ён раптоўна паменшыў маю падрыхтоўкі ў 5-6 гадзін да 20-30 хвілін.
Вось. І пры гэтым сесіі сталі цікавей і для мяне і для гульцоў. Так што толькі плюсы ў гэтай падрыхтоўцы ёсць, і я вам вельмі раю, калі вы толькі пачынаючы майстар, я рэкамендую вам паспрабаваць свае нейкія спосабы перад тым як браць нейкія чужыя, каб вы зразумелі, што вам падабаецца, што не падабаецца. Таму што некаторыя данжан майстры рыхтуюць, ім падабаецца маляваць мапы, напрыклад. І ён пачынае з таго, што ён малюе мапы ў першую чаргу. Я мапы не люблю маляваць, таму што яны часта выкідваюцца на сметніцу, вельмі прапрацаваная мапа ідуць нікуды. Але вы таксама як данжан майстар павінны атрымаць асалоду таго, што вы робіце. Калі вам не весела, то гэта будзе сумна. Таму зрабіце так, каб вам было весела. Ось. Так. Зрабіць падполле і ўсіх, хто да іх прыяднаецца, даваць вампірам і так пачысціць усё каралеўства. Я разглядаю магчымасць, што героі могуць стаць на бок вампіраў, але я папярэджваў гульцоў, што мы ідзем з улікам таго, што вашыя персанажы, у іх ёсць мэта, чаму яны ненавідзяць гэтага вампіра і чаму яны жадаюць усё выправіць. Гэта як бы, скажем так, ваш лёс, скажем так, мэта, тэматыка кампаніі. І таму я паспытаў, каб гульцы як бы думалі, калі ім падабаецца ідэя, я бы мог спецыяльна зрабіць кампанію пра злыдняў, так? Калі бы ім гэта падабалася ідэя, ім проста гэта ідэя не вельмі фантазія гэта падабаецца. Разумееце, то бок сэнс як бы ў тым, каб зрабіць, каб было весела ўсім, і я спрабаваў данжын, я дарэчы, памылка напісаў. Данжеон. Вось. А гэта другая, дарэчы, наконт кнігі, гэта другая кніга Слай Флорыша. Ёсць першая па тыпу проста Lazy Dungeon Master, нешта такое. Але вы можете адразу просто другую кнігу чытаць, таму што яна проста версія 2.0, скажем так, пашыраная і палепшана. Вось. Але ўвогуле так, то бок тэарэтычна ўсё магчыма. Магчыма ўсё. Калі гульцы зразумеюць, што ім надакучыла кампанія ў гэтым выглядзе, яны могуць змяняць яе тэматыку, проста ў ідэале, каб мы усе бы за сталом ведалі, што мы гэта робім. Мы робім у гэтым напрамку, і я раблю, каб вось гэтая фантазія была весялей. Ось, такія рэчы трэба абмяркоўваць з данжан майстрам, таму што калі вы тэматыку кампаніі змяняеце, то пра гэта той, хто як бы спрабуе цягнуць сюжэт, ён павінен ведаць пра гэта, ён жа, думкі не чытае. Лагічна, што няма варыянта прыяднання да вампіраў. Ён як бы тэхнічна, тэарэтычна існуе пры жаданні, пры вялікім жаданні. Але гэта па тыпу проста з гульцамі абмяркоўваецца. То бок гэта момант, які канкрэтна па тыпу мы жадаем такое. Мы жадаем вось гэтым такім чынам вырашаць. Але ведаеце, простыя мэты перад гульцамі, як я праверыў, гэта праверка на працягу 7 гадоў. Простыя задачы і відавочныя ворагі ў кампаніі значна больш моцная рэч, чым невядомасць і невядома, што нейкая вядомая і зразумелая праблема па тыпу, якую у мяне лічынка ў галаве, патрэбна ад яе пазбавіцца. Гэта матывуе рабіць героя любыя дзеянні, якія вядуць яго да гэтага. А потым ужо як атрымаецца, яны могуць прывесці да розных рэзультатаў. Праблема яшчэ даволі добра, калі ў цябе ёсць галоўны вораг, па тыпу вядомы злодзей, якога патрэбна перамагчы, па тыпу мы ведаем, калі кампанія скончыцца. Па тыпу разумення ў гульца, што калі я зраблю гэта і будзе канец нашай гісторыі, гэта вельмі, скажем так, матывуе гульца. Гэта вельмі важны фактар. У ідэале заўсёды рабіць штуку, якая амаль з самага пачатку зрабіць зразумелым, што нават гульцам проста сказаць, што вось гэта тэма і мэта і вашай перамогі, як бы. Вы робіце добра, калі вы зрабілі гэта. І тады вы можете будаваць сюжэт, у якім у вас будзе, як бы людзі будуць накіроўвацца ў гэтую кропку. Калі мэты няма, то кожны будзе накіроўвацца ў сваю нейкую мэту, не спрабуючы, у выніку кожны будзе займацца як бы сваёй справай, і не ўсе будуць разумець, а што я раблю тут і навошта. Гэта ж не цікава ні мне, ні майму персанажу. Навошта я гэта раблю. А калі ёсць агульны вораг, калі ёсць зразумелая мэта, гэта робіць шмат рэчаў сюжэтна значна прасцей. Так, што за Fantasy Generator? Fantasy Generator гэта якраз такі імёны я вам казаў. Ага. Generic Fantasy. Знікла, ўжо сайт гэта не існуе. Гэта старыя вокладкі. Яны вельмі старыя. І некаторым з іх невядома колькі гадоў можа быць. Вось, літаральна гэтым вокладкам просто да халеры. Ось. Так што можаце на іх не звяртаць увагі, а з рыштунка карысных інструментаў гэта вось гэта
Увогуле 5e Tools вельмі рэкамендую, калі вы ўсё, што вам патрэбна для як ГМу, і бесціарый поўны, хуткі пошук, хуткія кідкі кубоў, мне як ДМу гэта ідэальная штука. Для гульцоў не настолькі карысная. Вось. Так, давайте пачынаем нашу сторонку. Глядзіце, што ў мяне ёсць. У мяне ёсць сторонка з персонажамі, то бок у мяне ёсць базовая інфармацыя, дарэчы, што цікава, кампанія, тут будзе мешаніна расійскай і беларускай, таму што я рыхтаваў гэтую кампанію з думкай, што гульцы будуць гуляць на расійскай. Але так атрымалася, што гульцы гуляюць на беларускай выніку, таму што я не пацягнуў на расійскай кампанію. Я не змог увогуле скласці сказы, і ў выніку я здаўся, і мы гуляем на беларускай. Вось, я зразумеў, што гэта бессэнсоўна, усе разумеюць, і як бы можна проста гуляць на беларускай. У выніку кампанія на беларускай. Вось, яна пачыналася, яна планавалася, прапісана тут атрымліваецца месцамі, вось, літаральна. На беларускай тое, што хутчэй ужо я вяртаўся, перапісваў некаторыя моманты, я пераназваў лорда вампіраў на Зарана Баторыя, мне не падабалася яго імя ў пачатку. Вось. Але ёсць, напрыклад, адразу ёсць Ізумрудны канклаў, гільдыя з Шэрай Аннай, вось гэта ўсё, карацей. Яно тут пераблыталася ўсё, але ў выніку як бы першае же, ось, бачыце, тут базовая інфармацыя на гэтым, а падрыхтоўка сесіі на беларускай. Гэта першая наша сесія была. Тут ужо, ну гэта я капую просто з кожнай у адной у другую. Вось. Ну ладно, так. Добра. Давайте я зараз пакажу. Гэта тое, на што я гляджу кожную сесію. Зараз мы такую же штуку будзем рабіць. У нас наступная сесія будзе заўтра. Я пераіменую. У нас заўтра 5-я, 4-я, 25-я. Гэта наша наступная. Як вы бачыце, разрыв паміж сесіямі гіганцкі. Гэтая кампанія вельмі павольна ідзе. Вось, раней былі кампаніі, у мяне было такое, што у мяне было 2 групы, і кожную тыдзень была, ну, па тыпу, чарга, па тыпу, на адны выходная адна група, на другія выходная другая група, таму што гульцоў вельмі шмат было. Але гэта было вельмі даўно, гэта было, ну, па тыпу, да кавіда яшчэ і тады раней. Вось, зараз такога няма, і зараз тых гульцоў, якія могу сабраць, на жаль, не ва ўсіх ёсць вольныя выходныя, і мы, бывае такое, што там месяц, паўтары прапускаецца, тут месяцамі 2-3 бачна, калі чалавека нават паблізу ўвогуле няма ў доступе. Ось. Так, у мяне ёсць выкладка з персонажамі. Што я тут трымаю? Гэта мае гульцы. Так. Базовыя веды, каб я памятаў, што ў іх ёсць, што яны бэксторы, дарэчы, трэба было бы запоўніць іх, таму што яны па крыху расказваюць, але я думаю, на гэтую вокладку я вельмі рэдка падчас сесіі заходжу. Тут у мяне асноўная інфармацыя, у якой я вяртаюся да прадметаў, таму што гэта якраз такі ведаць, так, кніга так часова на ахове знаходзіцца, каб ведаць, што якія ключавыя сюжэтныя прадметы знаходзяцца ў якога персонажа. Таму што калі што, я магу у гэтага персонажа скрасці гэты самы прадмет. Вось. Калі нізкі ўзровень фундання мовы, гэта агонь. Вось такая халера адбываецца. Так, фракцыя. Фракцыя у нас 4. То бок, ну, 4 асноўныя, якія ўнутры гульні, і 5-я фракцыя — гэта гульцы. Што ў мяне ёсць па гэтых фракцыях, гэта літаральна для гэтай кампаніі было неабходна, гэта не тое, каб вам патрэбна, калі у вас не будзе, скажам так, якраз такі канфліктных нейкіх сітуацый, якія будуць важны. Карацей, калі палітыкі няма, вам такая халера нахрен не патрэбна. Але што ў нас ёсць? У нас ёсць тыранія вампіраў. Гэта у выніку як бы галоўныя ворагі гульцоў. Ёсць белая далонь, гэта ў нас агульна, калі коротка пра іх распавесці, гэта фанатыкі, якія супрацьстаяць вампірам. Але яны фанатыкі па тыпу забіць усіх вампіраў і яшчэ ўсіх, хто нам не падабаецца, па тыпу такая альтэрнатыўная тыранія патэнцыйная, так? Ізумрудны канклаў — гэта не зусім гэты самы канклаў, які у ДНД, я просто ўзяў яго назву, я скраў назву просто так. Вось. Так, а што значыць колер? Нічога, гэта просто каб я хутка арыентаваўся. Канкрэтна тут колер нічога не значыць. Просто каб я хутка арыентаваўся, каб мне візуальна было чытаць прасцей, каб я слупок выдзяляў для сябе візуальна. Вось, толькі дзеля гэтага ізумрудны канклаў знаходзіцца ў лесе, яны проста сядзяць, гэта па тыпу затворнікі такія, кансерватары, затворнікі, якія наша хата з краю.
по типу ваши праблемы там ва ўсім сусвеце в тым самым у каралеўстве гэта ваши праблемы, мы сядзім сабе абараняем толькі свой лес, калі вы да нас вампіры прыйдуць, тады мы гэтую праблему будзем вырашаць. Ведаеце гэты у гэтым самым по типу Мінастырыта у... А, не, пачакайце, Мінастырыт ён быў просто такі сумненькі нейкі. А як яны, Рохан, карацей, з як яго, Уладара Пярсцёнкаў. Ось, по типу такога. Ну, у палітыцы знешняй, скажем так. За сваімі праблемамі ўнутрамі. Так. Так, бла-бла-бла. Цікавая рэакцыя Твічу, у сэнсе? Так, чат, давайте там по это самое. Калианская бесстрашие, мы тут не для того собрались, так. Смог, Гондор, ну, глядите, Гондор, он же отрымливается, что там был момент, что Рохан таки, мы не пойдем допомагать Гондору, тому что нахрен ну идут, и ввогуле мы на их покрыўдзіліся. Очень прикладно такое. И мне падаецца, як раз таки у гэтым як бы и сэнс, ну, параўнанне дрэннае, шчыра, я так і думаю, блин, ні туды, ні сюды. Карацей, у выніку ізумрудны канклаў гэта такія закрытыя, ну, яны просто сядзяць сабе ў лесе, і яны з'яўляюцца праблемай для суседзяў, для бліжэйшых суседзяў, але пры гэтым фракцыя, якая нікуды не рухаецца, яна закрасла, як бы, у сваім развіцці. А якая зараз катэгорыя стрыма? А, блин, выбачаюся, катэгорію стрыма зараз заменю. Так, дзякую вялікі. Так, даволі даўно яна ў мяне неправільная. Якую мы поставим? Just Chatting? Dungeons and Dragons. Есть такая? Dungeons and Dragons. Давайте, нехай будет. Подпись стрима не актуальна. Згодна, вибачаюся. Так. І давайте назву яшчэ зменім. Што мы? Як гэта? Рыхтую гульню на заўтра. Гульню на заўтра. Моим гульцам не заходить. Моим гульцам не заходить. Вам сам не заходить. Спойлеры. Так. Dungeons and Dragons. Так, где она у нас? Тоя. Ось она у нас. Так, замянілі катэгорыю, замянілі назву. Лідар фракцыі дарослыя. Так, зараз вельмі важна. Пачакайце-ка, я кажу, у меня ж жонка яшчэ гуляе. Яна частка маёй кампаніі. Зараз я упэўнюся, што яна мяне не чуе. Упэўнюся. Усё, яна мяне не чуе. Дык вось. Катошкі нічога не раскажуць, яны добра сакрэты трымаюць. Акрамя сакрэтаў, хто з'еў, карацей, хто ў лесу у рондаль, хто ручнічкі разматаў, вось гэта вось яны дрэнна, у іх атрымліваецца сакрэты гэта трымаць, паляцца адразу. Так, дык вось, глядзіце, якая справа. Гэта асноўнае, вось гэта радок, ён вельмі важны, і ён з'яўляецца, скажам так, гэта тое, што можа разваліць фракцыю. Ну, скажем, можа разваліць. І гэта самая слабасць адзначаная, праз якую, проста ведаючы гэта, можна ўжо карыстацца гэтым як сілай. Напрыклад, у ізумруднага канклава веды пра цмока ўжо адразу з'яўляюцца саму па сабе развалом фракцыі. Фракцыя пачне распадацца, і частка прыхільнікаў можа прыяднацца якраз такі да галоўнага герою, напрыклад. Вось. Гільдыя, гэта літаральна гільдыя вароў, яна нічым такім не адрозніваецца ад астатніх, так? І, в прынцыпе, я не думаю, што это патрэбна тлумачыць. Гэта ўсе так ценевы бізнес, увесь магчымы. Да іх можна звяртацца, яны не вельмі аб'яднаныя, у іх ёсць наёмнікі, якія можна... яны могуць выставіць нейкую армію, але гэта хутчэй армія такіх, ну, не ў поле яна будзе змагацца, але шпікі розныя, і вось гэта ўсё, і гэта якраз такі да іх будзе вельмі карысна. Злодзеі пафігісты. Ну, не зусім, яны жадаюць, вось,
Лідар Шэры Анна, яна жадае быць гэта самае, яна жадае захапіць каралеўства. Гэта яе амбіцыя, скажем так, асноўная. Вось яна не паказвае гэтага, але ну гэта тое, што не павінны ведаць гульцы. Вось. Гэта інфармацыя канкрэтна пра тое, што не сакрэт, гэта інфармацыя, якую гульцы ведаць не павінны. Калі яны гэта даведаюцца, гэта можа быць праблемай для сюжэта. Ну, у сэнсе таго, што яны могуць з гэтым рабіць. Вось калі яны зразумеюць гэта, то ну гэта спаліцца нейкім чынам. Яны могуць гэта выкарыстоўваць у сваіх мэтах. Так, фракцыя распадзецца на фракцыі, на гвельфаў і гобелінаў. Ну там як трапіць па тыпу зноў жа кантэкст важен. Я ж не ведаю па тыпу, як яны дайдуць да гэтага і дайдуць ўвогуле да гэтага. Яны ж будуць рабіць тое, што ім падабаецца. У гэтым сэнсе як бы кампанія, так? У мяне ёсць кампаньёны, пра іх я ўвогуле свая асабістая гісторыя пра кампаньёнаў. У мяне ёсць 3 кампаньёны для іх. І ёсць 4-ы кампаньён, якога яны не анлокнулі, яго патрэбна анлочыць. Гэта літаральны мімір з гэтага самага, гэта зноў жа спойлеры. Гэта мімір з Planescape, карацей, сеттинга. Тыя, хто гулялі з намі, глядзелі праходжанне Planescape, там ёсць міміры, такія чэрапы. Мне вельмі спадабалася гэта ідэя, я ўпіхнуў яго як вельмі важную частку кампаніі, якая можа дапамагчы героям сабраць артефакты. Яны носяць яго выключаным сабою, але так і не ўключылі яго. То бок, ну, вось такая ёсць такая халера. Ён не зусім як, я забыўся, як клікалі гэта у Planescape, як чэрап. Як жа его клікалі? Забыўся. Вось. Карацей, я не памятаю яго імя, але сэнс такі. Там ёсць мімір, не мімір. Морці, вось. Морці ў Planescape гэта не мімір. А мой мімір гэта канкрэтна мімір. Міміры гэта паўразумныя камп'ютары, скажем так. Ну, магічныя камп'ютары. Чэрапы, якія ведаюць шмат, яны ўбіраюць шмат ведаў, а яны звычайна патрэбны як спадарожнікі па мульцісусвету. Вось, гэтага міміра занесла нейкім чынам у гэты сусвет, у гэта каралеўства, і адна з чарадзеек спрабавала выкарыстаць яго як зброю супраць вампіраў. На жаль, яна не паспела гэта скончыць і памерла раней. Вось, але даследаванне яе ёсць. І вось якраз такі гэты мімір і з'яўляецца магафінам, з якога пачынаецца гісторыя. Яны, ну, героі знаходзяць міміра ў адным у замке Эллы Брайтспарк. Гэта якраз такі чарадзейка. Вось, закінуты замак, яны знайшлі сховішча, дзе знаходзіцца мімір, знайшлі гэтага міміра, ён з імі ёсць, але яны не скарысталіся ў гэтым замке, не актывавалі міміра. Я думаў, што гэта яны зробяць, яны гэта ўсё яшчэ не зрабілі, але носяць сабой чэрап. Вось, не ведаючы, навошта ён патрэбны да канца. Так, гэта ў мяне календар проста каб было, і моя пустая старонка. Глядзіце, пустая старонка гэта тое, што я бачу падчас гульні, ну не пустую старонку, у сэнсе моя падрыхтоўка будзе якраз такі рабіцца ў такой ось таблічцы. Давайте яшчэ ось туды. Капуем гэта на новую старонку, на нашу новую. Гэта будзе наша сесія на наступнай на заўтра, скажем так. Вось, нам патрэбна падрыхтавацца сесіі. Я вам распавёў трошкі пра сеттинг таго, што адбываецца. Я раблю вось такую штуку для сябе. Гэта рэч, якая натхнёна... Пачакайце, чаму старт не вызначаны? Я сабе вырашыў яго нават не адзначаць, таму што я ведаю, што ў ім рабіць. Знізу падказка. Гэта нагадванне самой кнігі. Так, Return of the Lazy Dungeon Master. Dungeon Master. В одно слово там у выніку. Dungeon Master. Давайте ў 2 слова. Гэта ўзято з кнігі, гэта літаральна скапаванае слово з яе, як ёсць, каб яно і было так же сама, каб я не забываўся, навошта гэты слупок і навошта яно як бы ёсць. Але падыход наступны. Так, як вырашаецца праблема упісывання кампаніі ў актуальны канон? Каб усё прыдумаць так, каб яно не супярэчыла таму, што ёсць. Шмат чаго трэба ведаць з гісторыі сусвету, шмат чаго ўлічваць. Мегапазерскі любы сусвет, які вы робіце, ДНД падыходзіць наступным канонам. Канонам з'яўляецца тое, што адбываецца ў вас за сталом. Гэта канон. Усё астатняе, любыя матэрыялы ідуць нахрен. Гэта першае правіла канона ДНД. У канон ДНД гэта тое, што ў вас за сталом. Усё астатняе не канон. Усё астатняе не канон. Вось, разумееце? Гэты падаход, гэта галоўная філасофія. Ваша фантазія важней за любой сеттинг. Вось такая справа. На гэтым вырашаюцца любыя канфлікты. Тое, што за сталом, тое канон. Наколькі абсурдным ён не быў.
У гэтым як бы і прыкалдэс. Вы можете базавацца ад канона, які існуе там нейкіх гэтых самых як яны. Вы можете базавацца на нейкіх сеттингах, вы можете рабіць сваю гісторыю ў гэтых сеттингах, спрабаваць як бы адпаведным быць, калі у вас ёсць такое жаданне. Калі вам лень чытаць увесь сеттинг і разабрацца ва ўсіх групоўках, вы робіце сваё. Ну, па тыпу вы робіце гэты сеттинг, але у ім штосьці па-іншаму. І гэта будзе кананічна. Ну, па тыпу, просто няма такога няма такой рэчы як канон, разумееце? І таму любая гісторыя ў сусвеце Dungeons & Dragons мае на ўвазе, што гэтая гісторыя кананічная. І няма несапраўднага ДНД, яго просто не існуе. Любая дурная ідэя, якая вам прыходзіць у галаву, можа быць абсалютна яна правільная. Вы на правільным шляху. Пакуль вам весела, вы правильно робіце ўсё. Вось, давайте я скапую. Я звычайна гэтую радок капую. Гэта нагадванне персанажаў. Вам патрэбна перад пачаткам таго падрыхтоўкі узгадаць, якія у вас персанажы ўвогуле ёсць. Гэта важна будзе, таму што ад гэтага мы будзем потым адштурхоўвацца. Зараз у мяне ёсць 6 персанажаў гульцоў, нават больш. Не то. Вось так. У нас ёсць 6 персанажаў, але адзін гулец зараз не гуляе. Ён усё яшчэ тут ёсць, інфармацыя пра яго спецыяльна не пакінута, таму што чалавек адваліўся, скажем так. Просто расклад не атрымліваецца, і часткова з-за гэтага чалавека у нас як бы, ну і там у жыцці сваіх праблем хапае. Таму ён як бы адваліўся, я яго ўсё яшчэ цягаю сабою. Вось, так, ну і вось яно как вандруе, як вы бачыце, яно там вандруе пакрыху так жа, як і ёсць, таму мешаніна тут ёсць у нас. Вось, астатнія, у прынцыпе, шарлатан за дэмакрату. Дарэчы, чмудам я адзначаю рогу, таму што мне няма добрага перакладу на рог. І гэта слово вельмі складана для пераклада, таму канкрэтна ў мяне гэта чмуд. Мне вельмі падабаецца як гучыць, як яно накладваецца на сэнс, і хоць і не вельмі папулярнае слово, але я яго выкарыстоўваю за сталом, каб адзначыць гэты клас. Ну вось. Клерык і монах варвар. У нас клерык. Ну, клерык вось якраз таки адваліўшыся персонаж, яго можам ігнараваць пакуль. Для наступнай сесіі дакладна мы можам на яго не разлічваць. А у мяне будзе варвар, белы драконанароджаны, монах дроу. У нас будзе чарадзей тыфлінг, два чмуда, вось два новых гульца у нас дадалося, іх, дарэчы, раней не было, Маньяна і Марк. Так, і яшчэ іх бэкграунд, іх падзеі, канон іх яшчэ ў прагрэсе. Па тыпу, чым яны займаліся да падзеі гульні. Мы яшчэ і вызначаем як бы іх бэкграунд, пакрыху дадаем дэталяў. Калі гэта я лічу важным момантам, які я магу выкарыстаць, я сабе сюды надатачку гэтую пашыраю. Люцик, ты чаго? Ты чаго, мой хорошы? Ну вось. То бок можна сказаць, у нашым сусвеце няма Балдура, ягонай брамы, няма той расы Ктулхаў, а затое ёсць нейкая іншая раса, якую мы самі прыдумалі. Глядзі, брама Балдура ў адным з афіцыйных сеттингаў. У адным з афіцыйных сеттингаў, я вельмі падкрэсліваю. Сусвет ДНД, мульцісусвет. Ён па замаўчанню мульцісусвет, так? А сусвет Фаеруна, адна з яго варыяцый, лічыцца плюс-мінус версіяй Фаеруна. Адной, якая папулярная, якая падтрымліваецца. І гэта адзін з афіцыйных сеттингаў. У афіцыйных сеттингах ёсць некалькі сеттингаў. Ёсць сеттинг тэхнамагія. Па тыпу у вас ёсць па тыпу як гэта? Уявіце сабе сусвет, у якіх караблі касмічныя, ну па тыпу паветраныя караблі рухаюцца ў паветры дзякуючы магіі. Яны запіхваюць маланкі ў бутэлькі, каб выкарыстоўваць іх як батарэйкі. Яны выкарыстоўваюць рэльсы, яны цягнікі выкарыстоўваюць, але выкарыстоўваюць іх, якія рухаюцца на магіі. Просто яны запускаюць іх як бы тэхнамагічнымі механізмамі. І гэта яшчэ сусвет з роботамі. Разумееце, тэхнамагічнымі роботамі. І гэта сусвет, у якім ёсць бластары, ёсць картэлі, ёсць разборкі у пустынях, і тэматыка Мэд Макса, напрыклад, таксама там ёсць. Вось, гэта адзін з сусветаў. І ён афіцыйны. Таму брама Балдура знаходзіцца ў адным з афіцыйных сусветаў, і яна можа канон брамы Балдура быць, у вас можа быць свая брама Балдура са сваім канонам. Ну, па тыпу, ваша брама, якую бы браму Балдура вы не зрабілі, гэта кананічная брама Балдура. Усё, і на гэтым вы спыняецеся. Канкрэтна ў маім сеттынгу я зрабіў гэта, у мяне нават сусвета няма. Каб вы разумелі, канкрэтна для гэтай кампаніі я наўмысна абрэзаў усе магчымасці выйсці з
гэтага каралеўства. Гэта каралеўства быццам бы існуе неяк само па сабе, па тыпу ў сваім вакууме, у сваім падпрасторы, ведаеце, яно як бы нават не прывязана да сусвета. Просто існуе каралеўства, у якое нельга трапіць, на якога нельга выйсці, у яго ёсць праблема вампіраў. І канкрэтна мой сеттынг, канкрэтна гэты сеттынг, які я зрабіў, ён не мае нават планеты сваёй. Падзеі па-за межамі каралеўства не важны. У маім сеттынгу будзе слуцкая брама. Ды калі ласка. Гэта ўсё нармальна. Вы можете зрабіць, што вы прыдумалі, то прыдумалі. Вось. Я зрабіў абмежаванне гэта наўмысна, каб зрабіць пясочніцу, але любая пясочніца павінна мець межы, разумееце? Таму што яны, як бы гульцы могуць закінуць гэта, скажем так, усё каралеўства куды-небудзь, калі пажадаюць. Ну, тыпу, на высокіх узроўнях такое магчыма. Але мы, ну, як бы сеттынг не пра гэта. У нас галоўная мэта, як бы, каб не дадаваць бясконцых варыянтаў гульцам, перад гульцамі вам патрэбна абмяжоўваць гульцоў у выбары, інакш яны будуць заблытаныя ў сваіх выбарах. Разумееце? Ім патрэбна гульцу патрэбна падставіць прыкладна 2-3 выбары. Ну, па тыпу, перад тым, што яны могуць рабіць. Пажадана не больш. Менш не вельмі добра. Але, ну, па тыпу 3 максімум. Я скажу, 4 ўжо занадта. 2 добра, 3 добра. 2 можа камусьці падацца малавата, таму 3 лічыцца ідеальнай лічбай. Можна так з розных сусветаў пачерепікаць спадабаўшыся момантаў у сваю кампанію. Я так і рабіў. Ну, ты паглядзеў кіно і такі, мне падабаецца гэта ідэя. Ты прачытаў кнігу такі, чмурэнна. Вось. Ты прачытаў бестыярыі монстра, які табе падабаецца, ты такі, я пабудую усю кампанію навокал гэтых монстраў, таму што яны настолькі ачмурэнныя, што павінна, чаму няма гульні, якая будзе поўнасцю прысвечана ім. І ты робіш кампанію, робіш увесь сюжэт у надыходжанні цёмнага царства гэтых пачвар, і потым вызначаецца, што гэта Baldur's Gate 3 будзе заснаваны на элітідах, якіх ты, сука, абраў. У мяне так трагедыя, у мяне траўма на ўсё жыццё будзе, таму што я элітыдаў, я вёў кампанію 2 гады па крыху надыходжанне тых самых элітідаў, якія незаўважна захопліваюць сусвет. Вось. Да гэтага ўсё ішло, і як бы гэта павінны былі быць галоўныя ворагі, імперыя элітыдаў павінны былі быць галоўнымі лайдгеймнымі ворагамі. А потым вызначаецца, я такі гляджу першы трэйлер Балдура і такі, ну ёб твою мать. Ось, такая вось у мяне траўма. Дарэчы, той сусвет усё яшчэ ёсць? Я проста яго неяк падзакінуў. Тым больш, што я зразумеў, што я не ўмею добра будаваць, як бы, развіццё, скажем так. Ведаеце, карацей, я прыдумаў пачатак кампаніі круты, так? У мяне ёсць круты пачатак. У мяне ёсць крутая канцоўка кампаніі, у мяне няма сярэдзіны. Я зламаўся на гэтым. Я зразумеў, што я дрэнна пабудаваў сярэдзіну, і я не ведаў, як рабіць добрую сярэдзіну. І я вучыўся даволі, ну, скажем так, доўга на гэтым думаў, скажем так, і эксперыментаваў, як рабіць сярэдзіну. І ў сярэдзіне прыкладаць добрай сярэдзіны якраз такі ў тым, каб персанажы атрымлівалі развіццё, каб іх крокі рабілі, нешта змянялі ў сусвеце, каб яны прыходзілі да канчатковай кропкі, каб гэта было зразумела лагічным працягам сярэдзіны гульні. У вас павінна быць не канцоўка крутая, у вас павінна быць сярэдзіна крутая. Канцоўка, насамрэч, ну, добра, калі яна добрая і адпаведная вашай сярэдзіне, але без добрай сярэдзіны любая канцоўка будзе херня. Таму на сярэдзіну вельмі, ну, насамрэч, можа варта нават думаць над тым, каб зрабіць добрую сярэдзіну ў гісторыі. Гэта важна. А гэта дакладна як у кнігах пішацца? Не. Ну, па тыпу, як у кнізе ты ведаеш, што адбудзецца далей. У ДНД ты не ведаеш, што адбудзецца далей. Таму што гэта не ты ўплываеш на гэта ўплываюць гульцы. Я рэжысёр, але я не ведаю, што мае акторы выкінуць у гэты раз. Вось. Давайте, у нас старт сесіі, так? Я ведаю, на чым скончылася папярэдняя сесія. Глобальна у сесіі яны ўжо ідуць у горад. Глядзіце, давайте на мапу покажу вам зноў. Героі знаходзяцца вось у гэтай кропцы, я магу маляваць зараз. Тут ёсць маляванка нейкая. Дзе-небудзь змяняць. Аплікацыя дызайнера. Можна такое? Што гэта такая за аплікацыя? Microsoft дызайнер. Я першыню гэтую халеру адчыняю. Што ты нахрен такое? Я жадаю просто маляваць. Во. Так? Я малюю? Вось, глядзіце. Закінуты замак гэтай самай Эллы Брайтспарк, ён знаходзіцца вось тут, блакітным адзначыў, так? Героі за 4 сесіі разбіраліся ў замке і ішлі да тракта. Яны зараз знаходзяцца ў невялічкай таверне, карчме вось тут.
План быў у тым, што яны пайдуць у Тімберфорд. Давайте я наближу. Я могу наблизить? Так, давайте хотя бы 50%. Ой, я не гэта жадаю зрабіць. А як мне Які ж ты незручны інструмент, а? Вось направо можна націскаць. Вось. Яны павінны былі пайсці ў Тімберфорд, таму што тут у Тімберфордзе і галоўная база. Але героі туды не пайшлі. Карацей, канец апошняй папярэдняй серыі у тым, што яны... Блин, да што ты будзеш... Яка ж незручная халера, а? Дайте-ка, я могу это як элемент так выдаляць? Добра. Возера Жалю. Так, у мяне такія вельмі назвы гаворачыя, скажем так. У возера ёсць сакрэт? Там ёсць, там хапае. Зноў жа, глядзіце, у мяне прапрацавана, у мяне ёсць прыгожая мапа, у мяне ёсць фракцыі, але у мяне ёсць імя аднаго лорда з усіх мапаў. Я для падрыхтоўцы на папярэднюю сесію рыхтаваў Тімберфорд і падрыхтаваў гэты горад, прапрацаваў яго. Так? Сёння, можа, калі у нас будзе час, мы пасядзім яшчэ горад прапрацуем. Які-небудзь, таму што гэтыя гарады, яны толькі маюць назву і тэматыку. То бок я ведаю, пра што тэматыка, але не ведаю, як... Я прыдумаў і тэму, пры гэтым не прыдумаў дэталяў. І дэталі мы гэтыя потым разбярем. Вось. Ну, я, можа, нейкі горад прапрацую. Тімберфорд — гэта горад, які займаецца гандлем у асноўным пастаўкі дрывесіны, дрэва і любых вырабаў з дрэва, літаральна. То бок гэта асноўны... І пры гэтым гэта раней быў вельмі крупны гандлёвы горад, і ён і зараз ім застаецца. Таму што ён такі амаль паўгандлёвы цэнтр гэтага, ну, паўднёвых тэрыторый гэтага каралеўства, так? Героі павінны былі накіравацца ў яго, таму што там ёсць карчма, старая сякера, у якой там знаходзіцца база герояў, якую яны яшчэ не бачылі. Справа ў тым, што яны гэта не зрабілі. Яны пайшлі ў лес назад. Таму што ў лесе яны даведаліся, ловяць у лесе знаходзіцца нейкая пачвара, за якой знікаюць паляўнічыя. Паляўнічыя адпраўляюцца з вёскі ў лес, і некаторыя з іх не вяртаюцца. Яны не ведаюць, што гэта за халера. Пры гэтым лес па свайму выгляду выглядае, нешта там незразумела адбываецца. Ну, карацей, небяспечна. Героі вырашылі, што замест таго, каб яны пайсці ў Тімберфорд, яны вырашылі, што давайте-ка мы разбярэмся ў лесе і будзем глядзець, што там, і за гэта атрымаем інфармацыю. І зараз важныя дэталі. Гэта не праблема. Калі вы будавалі бы сваю кампанію навокал таго, што яны павінны выканаць вось гэта, яны павінны зрабіць дзеянне нумар вось такое-то, і інакш нічога цікавага не адбудзецца, то вы ў вялікай праблеме. Не. Выдаліць. Гэта праблема, гэта тэхнічная праблема, з якой вы будзеце часта сутыкацца, таму што героі робяць не тое, што вы жадаеце. А сюжэт павінен рухацца наперад. Таму мой падыход якраз такі выпраўляе гэтую праблему, таму што яна, скажем так, падыход не прывязвае. Цікава будзе ў любым выпадку, і мы зараз прыдумаем, што будзе цікава. Так? Яны вяртаюцца ў лес. Нам трэба зразумець, што ў лесе будзе, што з імі можа адбыцца і гэтак далей. Наша сесія будзе сёння лясная. Так? Вяртаемся до нашага спіса. Героі пачынаюцца, яны адправіліся на адпачынак, наколькі памятаю, на канцы сесіі яны адправіліся на адпачынак у карчме, і на наступную раніцу яны збіраюцца, так яны адпачлі з самымі першымі прамянямі. Гэта наш пачатак сесіі. Які лепей за ўсё рабіць пачатак? Пачатак павінен захапіць. Нагадываю, гульцы ёсць гульцы, так? Яны прыходзяць на вашу сесію, каб адпачыць, каб ім было весела. Пры гэтым у іх ёсць свае праблемы нейкія, са сваімі рэчамі людзі прыходзяць, так? Патрэбна знайсці нешта, што іх зачэпіць і уцягне ў падзеі, так? І яны павінны быць зацікаўлены. Па тыпу, яны адразу павінны кінуць усе свае рэчы, і вы не можете сказаць, кіньце, адкладзіце тэлефоны, зараз у нас будзе цікава. Вось, не так гэта працуе. Зрабіце так, каб ваша сесія была цікавая. Зрабіце моцны старт. У ідэале моцны старт — гэта нешта, нейкая падзея, нешта экшн адразу адбываецца, нешта, што пераключае, так, давайте паведамленні, а то у мяне тут рознага можа з'явіцца. Вось. Так, і, дарэчы, тады мне ёсць яшчэ што-небудзь з паведамленняў? Так, гэта можна выключыць. Яшчэ што-небудзь, можа, захавалася? Не захавалася, ўсё ў парадку. Вось. Так, і, дарэчы, тады мне ёсць яшчэ што-небудзь з паведамленняў? Так, гэта можна выключыць. Яшчэ што-небудзь, можа, захавалася? Не захавалася, ўсё ў парадку. Вось. Так, і, дарэчы, тады мне ёсць яшчэ што-небудзь з паведамленняў?
В лесе можна сустрэцца з мядзведзем і по тым. Ага. Ну ладно, глядзіце. Самі першымі прамянямі сонца нам патрэбна прыдумаць моцны старт, які пераключыць гульцоў з іх руціны і тым, чым яны займаліся сёння, на падзеі гульні, па тыпу, што адбываецца. Вось. Нам патрэбна неяк уцягнуць гульцоў і як мага хутчэй іх уцягнуць, каб яны не раскачваліся. Па тыпу, каб не было такога, што яны праз 2 гадзіны толькі гулічыліся ў гульню. Не абавязкова гэта рабіць кожную сесію, не абавязкова. Але пажадана гэта рабіць, каб пераключаць гульцоў, увагу іх. Паведамленне ад Люцыка. Чаму рундар пусты? Он зараз, дарэчы, каля мяне тут ляжыць, на жаль, я камеру на яго не магу паставіць. І магчыма стварыць хорар-кампанію? Можна. Лёгка. Ну, па тыпу... ДНД не вельмі для гэтага падыходзіць як сістэма, але ёсць іншыя ролевыя сістэмы, якія больш падыходзяць пад хорар-тэматыку. У хорары, што важна, каб у вас былі ворагі, якіх вы амаль не можете перамагчы, каб усё выглядала як безнадзейная галера. Як казаў Алан Вейк, у хорары ёсць 2 рэчы: пачвары і ахвяры. І ахвярамі з'яўляюцца вашыя героі. Героі павінны пакутваць. Ну, па тыпу ў хорары. У ідэале ўзяць іншую сістэму, таму што ДНД вельмі змацавана на конт гэтага самага гераічнасці такой, па тыпу гераічнасці герою і, як бы гэта не гучала, і бойцы. А бойка у хорары не важна. Важны наступствы бойкі. Таму што бойка дрэнна скончыцца. Хутчэй за ўсё. З вялікай верагоднасцю на дрэнна скончыцца. Ёсць Call of Cthulhu, ёсць яшчэ нейкі, можа ёсць фэнтэзійны нейкі. Call of Cthulhu — гэта Зов Ктулху, гэта наш лавкрафтянскі хорар, карацей. Ён пабудавана сістэма якраз такі навокал гэтага, і любой, калі персанаж атрымаў траўму, гэта вашы персанажы хутчэй за ўсё ў канцы гісторыі загінуць. Гэта хутчэй за ўсё будзе гісторыя ў вашай сесіі нават адной. Малаверагодна, што вы перажывеце сустрэчу з хоць якой-небудзь пачварай адтуль. Добра, калі выжывеце. Добра, калі вы будзеце ў сваім розуме пасля гэтага. Ну, вось такое. Это даволі змрочна-дэпрэсіўнае, як бы такое напружанне, сустрэча з невядомым. Але калі вам цікава, ну, па тыпу боді-хорар, вы можете боді-хорар рабіць. Я рабіў літаральна вежу, якая з трупаў складзеная. Вось. Такая у мяне была база некраманта. Гіганцкая вежа, якая ідзе ў нябёсы па тыпу Сіці-17, якая сама сябе будуе, збіраючы трупы, якія прывозяць гэтыя самыя, як яны, божух, забыўся, карацей, на канях прывідных, па тыпу як дзікае паляванне, на прывідных канях прыязджае ёсць зборшчык трупаў, які прымушае іншых збіраць трупы для яго, і ён забірае гэтыя трупы, і пасля смерці яго ж зборшчыкі адпраўляюцца ў кучу трупаў каля вежы, і вежа сама сябе рукамі такімі гіганцкімі, зробленымі з касцей, збірае сама сябе і будуе сябе далей. Вось такая херня ў мяне была. Ну, калі гэта не хорар, то не хорар. Ну, гэта, дарэчы, не той, каб хорар, просто жудасная, як бы, сцэна. Ось, у тумане такая вежа высіцца далёка за гарамі. Так, ты не спрабаваў рабіць кампаніі па гэтай сістэме Кліч Ктулху? На жаль, не. Я вельмі жадаю, але ў мяне гульцы тыя, якія не любяць хорары. Ну, у мяне просто гульцы не пад тое. Таму я раблю кампаніі гераічныя. Ну, больш пазітыўныя, больш радасныя. Ну, нічога такога змрочнага амаль. Змрочная тэма я часу пракідваю, таму што мне настрой распавесці штосьці сумнае. Вось, але не абавязкова. Ну, потым просто пад настрой свой. Вось. Сам хорар-кампанію я не рабіў. Я разумею, што гэта магчыма. Я разумею сістэму дастаткова, каб зрабіць нават з ДНД хорар, але як бы у ідэале, калі вы першая гульня, ваша першая настолка, і вы дэміце, збіраецеся, лепей абраць сістэму, якая больш будзе ў гэтым дапамагаць, таму што ДНД будзе вам перашкаджаць у стварэнні хорара. Гэта пераўтварыцца вельмі хуценька ў проста знішчэнне, альбо пазбяганне любой бойкі, а не хорар. Ну, скажем так. Вось. Так, самымі першымі прамянямі нам патрэбна, у нас пачатак дня, давайте дату адразу херакнем. У нас быў дата, так, вечар перад заходам сонца, быў наступны дзень, на трэці дзень яны поўнасцю яго правялі ў дарозе, і наступны у нас 4 Марпіноса, давайте дату. Пачатак сесіі у нас будзе на 4... Я даты сабе запісваю, таму што я блытаюся іх, і мне лепей памятаць. Так, 4 Марпіноса, раніца. Гэта у нас сеттинг, дзе пачынаецца. Раніца,
І у нас будзе гэта карчма каля карчмы згубленая ваўчыца. Гэта зараз іх карчма. Добра, гэта тое, дзе яны пачынаюць. У іх гісторыя зараз будзе пра пачвары, якая ходзіць у лесе, так? А давайте пачнем з таго, што адразу у іх будзе проста сесія можа пераўтварыцца ў доўгія гадзіны пошука пачвары ў лесе. Давайте зробім, каб іх уцягнула адразу ў гісторыю. Па тыпу забягаю у прамянямі, у карчму урываецца чалавек. Чалавек у крыві. Ён крычыць, ён амаль не можа размаўляць. Амаль не можа размаўляць. Яго словы блытаюцца, і ён жадае, так, я спрабую зараз перадаць, па тыпу пачвара там, ну, карацей, асноўная ідэя, што па тыпу размаўляць, яго словы блытаюцца, ён бачыў пачвару, якая уцягнула яго сябра на паляванне. Так, гэта у нас першы пачатак сцэны. Гэта наш моцны старт. Раптоўна у нас дзеянне, у нас адразу ёсць зацікаўленасць у тым, што рабіць, такія па тыпу пачвары, якую мы шукаем, яна па сябе праявіла. Вось зараз мы можам нешта зрабіць. Герой адразу, ну, людзі адразу пераключаюцца па тыпу: во! Праблема адразу, мы памятаем тое, што яны памятаюць, не памятаюць. Яны маглі не памятаць, што яны збіраліся рабіць, але зараз яны ведаюць, што яны будуць рабіць. Дакладна ведаюць, што будуць рабіць у наступныя 2 хвіліны, скажам так. І адразу можна за што зачапіцца. Гэта моцны старт. Моцныя старты не абавязковыя, асабіста, калі вы даўно не гулялі, нагадаць героям, гульцам нагадаць у першую чаргу, што адбывалася ў папярэдніх серыях, значна важней, чым, кінуць іх у нейкія падзеі. Вось. Так, мой, ну, про капітальны ремонт па-некраманскі. Ну, вось і прыкладна такое. Так, можна рознае нарабіць. Мой улюбёны момант у гісторыях кампаніі, калі гульцы падбіраюць нейкі прадмет, а потым праз шмат гадзін трыгераць яго на праклён. Праклёны я люблю, але ў той жа момант гэта трошкі, ведаеце, трэба ведаць сваіх гульцоў. Ведайце сваіх гульцоў, калі вы ведаеце сесіі, трэба разумець, што ім падабаецца, а што не. Раптоўны праклён і раптоўныя праклёны, гэта можа, калі атрымаецца добра, то гэта можа быць вельмі цудоўная гісторыя. Альбо вельмі раздражняючая гісторыя, пра якую ўсе забудуць. Вось. Калі з гэтага добрая гісторыя складваецца, карыстайцеся. Час ад часу вам прыйдзецца, я рэкамендую заўсёды думаць, ці патрэбна ўвогуле актывіраваць праклён у прадмета. Ну, па тыпу, можа быць такое, што зараз гэта будзе не ачмурэнная гісторыя. Зрабіце гэта з гэтага гісторыю. Рабіце гісторыю, так? Канцэнтруйцеся на том, каб гэта было цікава. Каб гэта было потым расказана, было цікава расказаць, па тыпу, было што ўспомніць. Таму што проста непрыемны праклён, які, напрыклад, вы ведалі, што з гэтым прадметам нешта не так? Нешта не ў парадку. Вас папярэджвалі ўсе сігналы. Добры праклён заўсёды папярэджвае сябе яшчэ да таго, як вы да яго наблізіцеся. Вось. Героі могуць як забіць на гэты праклён, а потым ён стрэльне, і яны будуць ведаць, што, ну, сам павінны ў гэтым. Альбо, калі гэта нечаканка, гэта будзе раздражняючая штука. Як бы, гэта вельмі лёгкая, гэта тонкая мяжа, якой можна вельмі лёгка дрэнна як бы зрабіць. Спрабаваў я ўжываць шыі, назвы гарадоў поўнасцю згенераваныя шыі, я іх толькі трохі рэдагаваў. Вось, мы, дарэчы, можа быць, сёння будзем карыстацца там чатам GPT, каб згенераваць што-небудзь. Не вельмі патрэбна, дарэчы, ну, назвы, можа быць, імёны нейкія. Час ад часу выкарыстоўваю, каб згенераваць цікавыя асаблівасці па тыпу. Прыдумай мне цікавую асаблівасць для такого вось месца, вось такімі-то ўмовамі, якое можа быць выклікаць вось такія-то эмоцыі. Разумееце, наколькі вось па тыпу я супер дакладна, ну, я ведаю, што мне патрэбна, у мяне не хапае трохі вось па тыпу ідэі нейкай, па тыпу проста ідэі, якую магу дапрацаваць яшчэ. Мне павінны каменьчык нейкі. І вось, каб не губляць свой час, я, звычайна, я бяру час чат GPT. Просто падкінуць мне ідэю. Так. Так, бла-бла. Тэрмін прыдатнасці. Так, пра пракляты праблемы. Ну так, напрыклад, прадмет ламаецца і спаўніць усіх пераможаных з яго дапамогай пачвар. Гэта важна мегапазерскі, але важна дэлівері ў гэтым, разумееш? Калі ты кожны раз, калі забіваецца вораг,
ты кажаш, што яго душа альбо кроў паглынаецца там нейкі дзіўныя рэчы, ты разумееш, што блін, з гэтай халеры нешта не так. І яна не халеры табе за гэта не дае, па тыпу ты не разумееш, куды гэта падзяваецца, душы, напрыклад, меч збірае, напрыклад, такое вось. І ты херачаш гэта, і яна працягваюць уцягвацца душы, і меч пакрыху, напрыклад, пачынае халадзець. І ты разумееш, што хутка будзе нешта адбудзецца раней ці пазней. Яго альбо немагчыма будзе трымаць, альбо нешта значна горшае. І ты пакрыху да гэтага даходзіш, і потым будзе дэліверы. Вось тут ты даставіў. Калі гэта проста рандомна адбываецца, гэта проста раздражняючая херня, якую булшит карцей момант, які не вельмі спадабаецца вашым гульцам. Мала якім гульцам такая херня спадабаецца, калі гэта прыйшло без папярэджвання, без білда перад тыпу на падстройкі не было камянёў, якія прывядуць да гэтага, тады будзе херня поўная. Так, сёння? Ну так, сёння. Мы рыхтуем сесію на заўтра. Як бы мне патрэбна сёння зрабіць гэтую сесію. І калі б я не трындзеў, гэта заняло бы 20-30 хвілін. Калі я буду трындзець, то гэта расцягнецца ў часе. Мо згенеруем расу хлебалюдаў яе апісання? Не, яна мне не патрэбна для сесіі. Ну, калі б мне была жартоўная сесія, і калі б мы накіроўваліся б у нейкі маёнтак чарадзея, напрыклад, то тады так, я, можа быць, такое накідаў. А так у нас сесія, у якой пачвара ў лесе, разумееце? Так што мы шукаем пачвару ў лесе, і мы павінны нешта яшчэ з гэтага выцягнуць. Так, ну так, калі паркон не пасуе да гісторыі, яго можна не актываваць. Ну, вось глядзі, просто важна яшчэ вось у такіх момантах, калі ты робіш нешта гульцу, у ідэале яшчэ, калі вы робіце нешта негатыўнае, дайце штосьці пазітыўнае замест гэтага яшчэ. Напрыклад, вы згубілі важны артефакт, але даведаліся вельмі ключавы момант у гісторыі нейкі. Ну, напрыклад, такое. Давайте, глядзіце, наступны пункт. Гэта мы пачатак, зрабілі пачатак. Нам патрэбна, далей ідзе, як вы бачыце, тут увогуле іншыя рэчы. Як бы, калі вы пісалі бы проста гісторыю як кнігу, па тыпу, у вас ёсць пачатак, ёсць сярэдзіна, ёсць канец, так? Ёсць канец. Вы ведаеце, чым скончыцца гісторыя, вы можете сказаць сабе, канцоўка будзе такая. Ось, ну, канцоўка будзе, ну, там, не ведаю, галоўны герой выправіў свой сусвет, не ведаю, там, праблемы горада, напрыклад. І вы ведаеце канец гісторыі. Але вы не ведаеце канцоўкі. Праблема ў тым, што ў ДНД, у ДНД вы не ведаеце канцоўкі. Вы не можете яго прадказаць. Таму гэта ідзе нахрен, канцоўку вы не ведаеце. Сярэдзіна? Што адбудзецца ў сярэдзіне? Вось галоўнае пытанне, што у вас адбудзецца ў сярэдзіне сесіі. І як прасунуць гісторыю, потым ідзе штосьці адбываецца, і вы павінны гэта прывязці неяк у канец кампаніі. Вы павінны ведаць, як вы правядзеце гэта, так? Таму, каб прасоўваць кампанію наперадзе кожны раз, калі вы гуляеце, а не проста блукаць у вашай галаве з рандомнымі ідэямі, вам патрэбна нейкі план, так? А плана у вас не можа быць, таму што у вас занадта шмат опцый. Глядзіце, мы да гэтага дойдзем, у нас будуць таямніцы вялікі для гэтага. А так нам патрэбна сцэны прыдумаць. Трэба напісаць, і тут літаральны чек-ліст, каб не забыць штосьці. Кароткі спіс сцэн, якія могуць адбыцца ў нашай гульне. І памятайце, што гэта яны патрэбны вам у асноўным дзеле таго, каб адчуваць сябе падрыхтаваным. Адчуваць сябе падрыхтаваным, гэта вельмі важна. Сцэны могуць адбыцца ў любым парадку. Пішыце толькі стойкі, каб нагадаць вам тое, што можа адбыцца, так? Давайце, што ў нас адбудзецца. У нас навокал ёсць кантрабандысты. Нейкая сустрэча з кантрабандыстамі, Я яшчэ не ведаю дэталі нават. Я ведаю, што гэта можа адбыцца. Кантрабандыстамі. Прапускаем пакуль далей, і дэталі на іх напішам на потым. Што адбываецца ў сярэдзіне, вырашаць гульцы. Гульцы без кіравання прыйдуць невядома куды. Ну, вы не будете просто хадзіць па колу. Гульцы не будуць ведаць, чаго вы іх... У пэўны момант гульцы, калі вы просто дадзіце гульцам рабіць тое, што яны пажадаюць, калі яны не ведаюць, чаго яны жадаюць, то вы скончыце невядома дзе. Ну, сітуацыя можа апынуцца, што гулец такі, а што я павінен рабіць-то? А як мне перамагчы ў гэтай гісторыі? Што я павінен рабіць увогуле? Чым моя мэта? Ну, па тыпу, навошта гэта ўсё? І тады гульцу становіцца нецікава. Там, калі ён не бачыць перад сабой мэты нейкай, якая была бы яму цікава, то ён губляе інтарэс. Калі у гульца ёсць свая ідэя, што рабіць, ідзіце за ёй. Проста ідзіце за ёй ачмурана. Ён робіць за вас вашу працу. Яму весела і так, просто падтрымайце яго фантазію. Калі ён не ведае, яго трэба, ну, іх трэба гайдлайніць абавязкова.
Так, сустрэча з кантрабандыстамі у нас можа адбыцца. У нас можа адбыцца пачвара. Пачвара, дарэчы, пачвару я не ведаю. Я прыдумаў пачвару, і я не ведаю, што гэта за пачвара. Нам прыйдзецца прыдумаць, што гэта за пачвара і што яна гэта самае. Што ж за яна і што ж забівае людзей у лесе. Нам прыйдзецца прыдумаць гэта. Так, сустрэча з кантрабандыстамі нам патрэбна, што ў нас яшчэ можна. Што ў лесе можа адбыцца? У мяне былі там пераваратні дзікі, з якімі героі так і не сустрэліся. Яны патэнцыйныя могуць... чорная варта. Чорная варта гэта людзі, якія працуюць на вампіраў. Вось. Яны тут рыскаюць і якраз такі кантрабандыстаў шукаюць. Гэта наша сцэна. Сустрэча з чорнай вартай, пачвары і кантрабандысты. Гэта у нас асноўныя гульцы зараз у гэтым лесе, скажем так, якія могуць патэнцыйна там быць. Вось, група паляўнічых, давайте нейкія не агрэсіўныя сустрэчы, давайте. Што можа? Давайте сустрэчу, давайте пазітыўныя паляўнічыя. Знайшлі паляўнічых. Яны могуць быць як здаровыя, так і нездаровыя. Мы яшчэ дэталі гэта будзем вызначаць. Давайте яшчэ якую-небудзь штуку. Давайте просто пазітыўную прыгожую такую, ведаеце, парадаваць. Ну, не ўсё ж павінна быць дрэнна, правильно? Грыб можа адбыцца. О, добра. Давай, гігантскія, ну, по тыпу... просто грыб у лесе гіганцкага памеру, гэта не так дзіўна, давай. Ну, гэта дзіўна, але гэта не круто нейкае, по тыпу... Я спрабую нейкае... Давайте разумнае дрэва нейкае такое. По тыпу дрэва, якое размаўляе. Нешта такое. Нам патрэбна нейкая, по тыпу халера, якая просто магічная, ведаеце? Каб было адчуванне фэнтэзі. Ну, фэнтэзі ўсё ж такі. Размаўляючае дрэва. Давайте, размаўляючае дрэва. Дрэва. Я не зажадаю змрочную сесію рабіць, но ўжо моя група любіць больш такое светлае нейкія гісторыі. Размаўляючае дрэва будзе ў нас. Сцэны у выніку. Сустрэча з кантрабандыстамі. Пачвара, давайте ёй нейкае дзеянне, каб нешта адбывалася, потому што нешта павінна быць. Хаваецца ў лесе. Ну, по тыпу, збегае ў лес. Збегаем у лес. Чорная варта Фрэя, что такое? Чего ты пужаешься? Фрэя под монитор залазить и пужается нечто меня. Котенька. Ты чаго? Напруженная. Шервудский кот. Ну, кот, дарэчы, не блага. Ну, зноў жа, мои гульцы любяць котоў. Падабаюцца ім розныя жывёлкі. Ведаеце, дрэва мы пакінем, таму што дрэва нельга з сабой унесці. Таму што калі я сюды жывёлку якую дадам, я на сабой эту жывёлку пацягнуць. Таму лепей давайте не будзе, давайте нешта нерухомае будзе. Існуе больш дзіўная істота, размаўляючы віп. О, віп. Так, размаўляючае дрэва. Давайте яшчэ нейкі пару сцэн патрэбна накідаць. Размаўляючае дрэва. Паляўнічае. Так, паляўнічае у нас ёсць. Паляўнічыя пры гэтым я не ўпэўнены, яны могуць быць як, ну, траўмаваныя альбо проста... Зразумеў. Вябушнік. Хто у нас яшчэ? Трэба нешта накінуць, ведаеце, каб яшчэ знаёміла іх сусветам. Кантрабандысты, у прынцыпе, гэта у нас гільдыя, я думаў зараз гільдыю сюды прыпіхнуць. Вампіраў яны не сустрэнуць. Занадта далёка на поўдзень. На поўдні вампіры звычайна не ходзяць, яны ўсе на поўначы. Але яны могуць прыйсці па нейкія пэўныя мэты. І да сустрэчы з вампірамі пакуль героі не гатовыя, ім вельмі накідае гэта. Яны лёгка. Так, ну таму што яны там... У мяне герою разнабой. Там першы ўзроўні, другі ўзроўні, ёсць адзін, по-моему, трэцяга, чацвёртага ўзроўня. Вось. Таму гэта ўсё можа ператасавацца. Што я жадаю. Блин, у прынцыпе, насамрэч даволі нармальна, але у мяне адчуванне, што гэта будзе можа не хапіць, таму што я магу тусаваць. Глядзіце, у чым прыкол з гэтых сцэн? Яны могуць адбыцца ў любым парадку, і яны могуць некаторыя з іх не адбыцца. То бок я адразу рыхтую, гэта не тыя сцэны, якія абавязкова адбудуцца, гэта сцэны, якія могуць адбыцца. Гэта важна. Я не ведаю, што там адбудзецца, я не ведаю, з кім сустрэнуцца, я не ведаю, які настрой будзе ў гульцоў, я не ведаю, куды яны пайдуць і што было бы добра для гісторыі. Напрыклад, мне патрэбна будзе сачыць, ібо гэта добра, калі ўсе героі розных узроўнях. Гэта не трошкі незручна, але у мяне ёсць новыя гульцы, якія не вельмі шмат гулялі. І ім патрэбна прайсці праз першы ўзроўні, пазмагацца хаця б раз, таму што ўсё яшчэ за 4 сесіі яны пазбягаюць у мяне ўсіх боек. За 4 сесіі ніводнай бойкі, калі на кожную сесію прыходзілася па 2-3.
Яны пазбеглі ўсіх боек просто. Я жадаю, каб яны навучыліся трохі кіраваць персанажам, каб ведалі яго здольнасці і магчымасці і ў бойцы, каб падвышаць ім новы ўзровень, таму што на наступным узроўні будзе яшчэ больш механік, а яны яшчэ не разабраліся ў папярэдніх. Разумееш, Смок? Так што прыходзіцца з гэтым мірыцца. Я ім ўзровень спецыяльна не падвышаю пакуль. Так. Дык дзяды цягнічаць малых, каб падпампаваліся па тыпу такога. Ну, герой 3-го ўзроўня ў прынцыпе спакойна можа сабе дазволіць как бы прыглядаць просто за іншымі. Вось. І я бяру просто бойкі у мяне не збалансаваныя. Ну, я спрабаваў іх балансаваць, але гэта апынуўся поўнай хернёй. Колькі не спрабаваў балансаваць, бойкі заўсёды атрымліваліся як атрымаецца. Таму я раблю бойкі тыя, якія маюць сэнс, і каб не было абсурдных боек. Напрыклад, каб не была бойка з цмокам на першым узроўні, ну па тыпу такого. Ну навошта? Гэта хутчэй за ўсё іх заб'е, амаль за 100%. Пры гэтым я кінуў на іх 10 вартаўнікоў чорнай варты, пры гэтым яны слабыя былі, то бок яны спакойна маглі іх раскатаць сваімі здольнасцямі у 5 чалавек супраць 10 вартаўнікоў, кожны бярэ па аднаму-двух на сябе, яны лёгка разбіраюцца. А ўзровень героя, як нейкі фактар адлюстроўваецца ў гульне, ці гэта чыста эфемерная рэч. У гульне адлюстроўваецца на тое, што можа рабіць гулец. У асноўным на гэта. Альбо ты маеш на ўвазе па тыпу, ці ўплывае гэта на тое, што як бы па тыпу, як выглядае герой, ты пра гэта маеш на ўвазе. На што канкрэтна? Ну, пра што ты маеш? Што ты канкрэтна маеш на ўвазе? Вось маё пытанне. Я яго неяк доўга фармаваў. Так, акрамя размаўляючага дрэва, у мяне ўсё яшчэ няма добрай ідэі. Давайте. Я ўсё яшчэ прыпляту гэтых курвадзікаў. Так, дзікія пярэваратні. Вось, яны назіраюць за героямі, таму што героі, дзікія баяцца, пярэваратні баяцца гэтай пачвары вельмі. Чаму не ведаю, просто баяцца. Вось, і яны ведаюць пра гэту пачвару, пры гэтым яны не давяраюць тым людзям, хто ў лесе, але тыя, хто добра ставяцца да дзікаў, яны як бы, скажем так, добра пазітыўна ставяцца. Вось героі ў першай сесіі яны, у іх была магчымасць дабіць дзікаў просто так, таму што яны маглі, яны іх вельмі напужалі, але пры гэтым нічога ім не зрабілі, просто вельмі добра з імі, далі ім выбегчы, нягледзячы на тое, што яны ў пастцы літаральна для іх апынуліся. У выніку дзікі пярэваратні прыглядаюць за героямі, каб з імі ўсё было парадку, яны добра прайшлі праз скрозь лес. Вось, таму дзікі пярэваратні у нас могуць быць. Давайте, я мог бы кінуць яшчэ нейкі дайс, каб кінуць яшчэ сабе сцэну накідаць якую-небудзь. Можна гэту штуку можна было бы замяніць на нейкую таблічку па тыпу просто, якая па тыпу што выпадзе. Але ведаеце, вельмі важна час ад часу кантраляваць настрой і час гульні. У нас абмежаваны час, там 4-4,5 гадзіны на сесію, таму я гляджу па сітуацыі, па тэмпу гульцоў, па настрою гульцоў, што ім зараз, якая падзея лепей падыходзіць, і ўжо ад яе адштурхоўваюся. Дзікі пярэваратні, яны на баку герояў. Так, яны на баку герояў. Герояў удзячныя за тое, што не кранулі сям'ю дзікаў. Гэта у нас будзе пра гэта. Размаўляючае дрэва, просто паглядзім яшчэ, як яно. У прынцыпе, 6 сцэн нармальна. Это не самае 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У меня тут 7 на папярэднюю. Тут у нас 7 таксама сцэнаў. Тут у нас 6. Ну, по типу 6 сценаў, насамрэч, моя звычайная лічба. Так, стрэча з кантрабандыстамі. Яшчэ не прыдумаў, у чым іх сцэна будзе. Давайте сцэна кантрабандыстамі, каб яна працавала сама па сабе. Яны хаваюцца ад чорнай варты. Вартыя хаваюцца ад чорнай... Блин, што ж такое? Ад чорнай варты. І могуць павітацца з Фірсам. У нас ёсць один персонаж, які звязаны з гільдыяй па свайму прадгісторыі. Фірскланд. Это яна. І з Фірсам. З Фірс просто не склоняецца, хутчэй за ўсё. З Фірс яны могуць павітацца з Фірс, таму што яны могуць ведаць яе. Так, дарэчы, наконт сцэн, добра яшчэ одну рэч, я не падумаў. У нас ёсць варвар, каваль, у нас ёсць Фірс,
У нас ёсць чарадзей. Я просто спрабую неяк прывязаць гэта. Размаўляючае дрэва. Давайте неразмаўляючае дрэва заменім на размаўляючы крышталь. Просто пасярэдзіне леса размаўляючы крышталь. Ляючы крышталь. Крышталь. Двух. Я спецыяльна гэта дадаю чароўны момант для таго па тыпу чарадзею гэта будзе цікава. Па тыпу я бяру гульца і бяру яму ствараю сцэну для гульца. Размаўляючы крышталь рост памерам з 2 чалавек. Давайте яму яшчэ нейкі нюанс дададзім. Вакол яго лятае купа агеньчыкаў. Ось. Я не ведаю, што за ён, але вось няхай ён будзе. З вочкамі. Не, давай без вочак. Так. Дзяўчынка, гэта як сустрэч з чым. Так, пра лічбы. Першы ўзровень, другі ўзровень і так далей. Гэта не адлюстроўваецца як факт, ці гэта толькі мета? Скажем так, героі, калі характарыстыкі героя паказваюць аб тым, як яны выглядаюць. Яны кажуць аб іх знешнім выглядзе. Знешні выгляд, па ідэі, павінен адпавядаць таму, як яны, ну, якія ў іх характарыстыкі, то бок плюс-мінус. Так? І таму, калі у нас герой варвар, які літаральна у яго ўжо 20 сілы, вось я скажу, гэта не праблема ў ўзроўні, а ў характарыстыцы. Калі ў яго сіла 20, гэта такі бугай. Гэта асілак, які можа проста па тыпу выбіць сцяну там каменную проста каму-небудзь у хаце. І ты такі глядзіш на яго, блін, вось ён бугай, карацей. З ім я, карацей, не буду звязвацца, проста па знешняму выгляду. Альбо канстытуцыя высокая, ну, па тыпу, вельмі трывалы такі чэл. Калі ён спрытны, то можна здагадацца, што ён на сябе ўяўляе. І па тыпу, калі ён, як ён рухаецца, вось гэта можа яго выдаваць. Ну, карацей, вось гэтыя моманты, яны, вот на іх можна рэагаваць, так? І па тыпу, яны могуць уплываць на сусвет і на персанажу навокал. Але ўзровень сам па сабе, ты не можаш даведацца, наколькі моцны гэта чарадзей перад табою. Ты не ведаеш. Ён выглядае як чалавек, які шмат правіў часу за кнігамі, але ці добры ён ваяр у гэты момант, ты не ведаеш. Ці добры, якія заклёны ён ведае, ты не ведаеш. Вось, таму гэта можа ўплываць на сусвет, але ў асноўным якраз такі тое, што можа гэты персанаж. Вось гэта хутчэй такі момант. Так. Хата людоедаў як сцэна. Не, вось без людоедаў, без жорсткасці у нас сесіі даволі пазітыўныя. Давайте нешта больш светлае, добрае такое будзем рабіць. Я зусім не пра вялікі грыб, а пра тое, што грыб можа папасці як айтем і даваць нейкія бафы. Не, ну гэта можна, па тыпу, можна было бы. Просто я пакуль бафах не бачу, мне патрэбна гісторыю рухаць наперад. Нам сцэну з грыбом гэта, ну, гэта лес. Давай пакінем пакуль. Дзіўны грыб. Пакуль я проста кіну дзіўны грыб. Падумаю яшчэ. Трэба падумаць, ці выкідваць яго ці не. Я падумаю. Можа быць атручаны. Так. Просто ён не развівае гісторыю, ведаеце? Тут яшчэ важна, што з гэтых сцэн выкарыстана будзе 2-3 сцэны. Я не магу дазволіць сабе выкарыстаць усе сцэны. Тобі людзі разумеюць, якога ўзроўня героя па знешняму выгляду. Узроўні яны не ведаюць, але яны могуць сказаць, што вось гэты чэл чыць усё моцны. Вось. Ну просто па знешняму выгляду. Калі ты бачыш асілка, ты можаш сказаць, што ён хутчэй за ўсё моцны. Вось. Ці можа ён скакаць па тыпу, дзякуючы заклёнам скрозь вымярэнні, ты сказаць не можаш. Але хутчэй за ўсё у яго можа быць сабой нейкія прадметы, якія гэта выдаюць. Знешні выгляд не ўзровень. Узровень напрамую не ўплывае на гэта. Размаўляючы ўсё, характару моему нешта трэба. Мы да гэтага вярнемся яшчэ пурбай. Мы пішам сцэны, мы пішам толькі набор сцэн, з чым могуць героі сустрэцца. Характары, што яны ведаюць і гэтак далей мы яшчэ дабярэмся. Так. Вампіры норм, але людоеды не. Ну, не, так людоеды ж гэта такое. Так і ёсць. Так, можа героі выпадкова вынайшлі, што той размаўляе, калі спрабуюць адкалоць кавалачак. Не, слухай, дэталі будуць імправізавацца, пурбай. Дэталі імправізацыя. Ці схаваць гэта, ці ён наклікне іх, гэта будзе кантралявацца ў моманце, таму што гэта будзе залежаць ад таго, што зараз адбываецца ў кантексце, разумееце? Так. Мая пачвара не перэврацень, мы зараз яшчэ будзем гэта вызначаць. Піць кроў не так брыдка, як есть плоть.
Консюмеризм. Так. Так, на гэты выбух трэба напісаць крышталю капрофілію. Так. Характар сюды не ідзе. Сцэна. У нас спіс сцэн. Гэта што можа адбыцца? Дзіўны грыб. Што можна... Што ў сцэне можа быць сцэна? Важна не то, які грыб, якія яго характарыстыкі, што ён робіць. Важна, што дае сцэна. У чым прыкал да сцэны? Вось. Па тыпу дзеля чаго, што, як яна, якія дзеянні адбываюцца з гэтай сцэны. Так. Давайте так, я придумал. Перед героями разбегается стая грибов. Перед героями разбегается стая грибов. Разбегается стая, я не ведаю. Стая грибов, я не разбегаюся. Вот такое, давайте, такая сцена. Сцена может быть зграя, выбачаюся, так. Глядзіце, у чым сэнс сцэны? Сцэна сама па сабе можа не мець ніякіх характарыстык. Сцэна гэта тое, што адбываецца. Без таго, ну, па тыпу, пад уплывам гульцоў, без пад уплыву гульцоў. Гэта тое, што дае сусвету нестатычнасць. Ён як бы рухаецца. Вось. І сцэна можа быць, гэта можа быць разборкі на рынке. Па тыпу, два чалавека просто, ну, па тыпу, б'юцца на рынке, таму што не падзялілі, рыбай б'юцца, караці. На рынке просто два чалавека ляшчэй адзін аднаму па твары даюць. Вось такое можа быць. Гэта сцэна. Героі жадаюць у яе уступаць? Можа быць, не жадаюць. Жадаюць яны з гэтым нешта рабіць? Можа быць, не жадаюць. Гэта сцэна, гэта падзея, якая адбываецца. Перагуляў холон, ўжо разбегаецца. Так. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. У нас сцена прямовляется. Пачвар збегае ў лес. Давайте пачвара. Тягне за собою нешта. Блин, я павінен тады мець магчымасць. Тягне за собою паляўнічага. Глыбей у лес. У лес. Добра, ёсць. Чорная варта. Усё яшчэ шукаюць гэтых самых кантрабандыстаў. Я бы, дарэчы, чорную варту на гэтую сесію выкінуў увогуле. Не, давайте чорная варта не будзе опцыяй увогуле. Яны мне для гэтай сцэны не патрэбныя і... Ой, так, капуем. А то там колер збіваецца. Знайшлі паляўнічых, якія спыніліся на адпачынак. Вяртаюцца. Так, спыніся на пачынак, просто на пачынак і ўсё. Дэталі, чым больш, калі вы дадаеце вот гэта больш дэталяў, вы абмяжоўваеце сябе на імправізацыю. Вельмі важна, і зараз тое, што я раблю, мой падыход. Сэнс падыхода ў тым, каб зрабіць не звязаныя паміж сабой кавалкі. Што яно і як яно працуе, што будзе адбывацца і ўсё астатняе, гэта я сабе, ну, літаральна гэта будзе у нас, калі вы уявіць сабе, гэта будзе, я просто, таму што тут можна маляваць, я таму тут намалюю. Я не магу выдзеляць. Блин, якая ж незручная прылада, а? Давайте я просто намалюю на паверх гэтай мапы. У мяне ёсць кропкі, так, напрыклад. Давайте блакітнага. Блин, я блакітны дрэнна бачна. Белая, вось. У мяне ёсць кропкі, якія паміж сабой як бы не спалучаюцца. Гэта сцэны. Сцэны могуць быць звязаны любым чынам з падзеямі далей. То бок яны зараз я малюю сабе як бы сістэму, у якой будзе магчымасць звязаць усё з усім. Дзе гэтая сцэна адбываецца? Які бэкграунд у гэтага будзе? Дарэчы, давайте перанесем гэты самы размаўляючы крышталь памерам з 2 чалавек, у якой летае купа агеньчыкаў, мы гэта перанесем у фантастычнае месца. Вось, гэта будзе фантастычнае месца, і я пакіну гэтыя сцэны як ёсць. Мы яго фантастычна, я зараз разумею, што гэта памылка, гэта азначае, дзе гэта адбываецца. Бэкграунд мы яшчэ прыдумаем для гэтых падзей. Паляўнічыя спыніліся на адпачынак і гуляюць у покер на касцях, так? Яны спыніліся на адпачынак. Далей дэталі, чым яны зараз займаюцца? Яны, можа быць, бягуць ад кагосьці. Можа быць, яны параненыя. Можа быць, яны ведаюць штосьці. Гэтага мы не ведаем. У момант пачатку гульні я гэтага ведаць не буду. Я наўмысна не даю сабе ведае гэтае. Яны могуць гэта ведаць, але ведаюць ли яны ці не? Далей, у нас, давайте пакінем гэтыя 5 сцэн, няхай яны будуць застануцца як ёсць. 203-4 сцэны з іх будуць выкарыстаны, якія я не ведаю. Ось.
Пакідаем гэта. Таямніцы і улікі. Гэта інфармацыя. Давайте я зараз чек-ліст прачытаю, каб, можа быць, я... Напішыце 10 сакрэтаў альбо падказак, якія персанажы могуць знайсці у наступнай сесіі. Сакрэты і падказкі — гэта аснова вашай кампаніі. Пасля пачатку прыгоды яны другая рэч па важнасці, якую вы павінны падрыхтаваць. Кожны сакрэт альбо падказка расказвае альбо кавалак гісторыі, альбо самой як бы гісторыі, як бы падзей, альбо лора сусвета і яго насельніцтва. То бок нейкай по тыпу папаўняе сусвет і напаўняе яго дэталямі. Нам патрэбна 10 такіх штук. Кожны сакрэт, так, трымайце сакрэты і падказкі абстрактнымі ад таго, як яны могуць быць раскрыты. Імправізуйце раскрыццё сакрэтаў падчас гульні. Выкінеце ўсе сакрэты, якія былі не выкарыстаныя ў пачатку гэтай сесіі. Напішыце новы ліст, пішыце новы ліст кожны раз. Вось такі падыход. І глядзіце, дзе гэта адбываецца? У нас ёсць сцэна падзеі нейкай. У нас ёсць фантастычнае месца, у якіх, ну, зараз я фантастычнае месца яшчэ дабяруся. Вось. Фантастычнае месца, то бок гэта бэкграунд будзе падзей. І таямніцы і ўлікі — гэта тое, што яны могуць знайсці. Пры гэтым я не ведаю, дзе і з кім яны могуць, напрыклад, даведацца могуць нейкую інфармацыю ад паляўнічых, якія на адпачынку, альбо ад дзікаў пераваратняў, альбо ад кантрабандыстаў. Зараз мы будзем гэта крыху напісваць. Таямніцы ўлікі. Першае, што нам патрэбна разабрацца, наша сесія будзе круціцца вакол пачвары, так? Нам патрэбна вызначыць, што за пачвара ўвогуле будзе. Ідзём у бестыярый і пошукаем сабе што-небудзь просто падыходзячае. Давайте-ка фільтр. Гэта фільтр 5e Tools вельмі крутая рэч. Тут шмат чаго хутка зручна напісана, сабрана, можна стат-блокі карыстаць, можна аглядаць. Нас цікавіць канкрэтна любыя пачвары, якія могуць быць у лесе. Альбо у Андердарку. Мы да гэтага яшчэ дабяремся. Гэта пачвара можа быць з Андердарка. Так, Monster Manual 25-го года. Давайте Core і Supplements. Самае асноўнае, папулярнае нашае. Гэта ўсё кнігі, каб вы разумелі. Гэта кнігі, якіх можна сродкі, адкуль можна забраць сабе істот. Так. Так. Далей глядзім. Мне цікава, гэта яшчэ іншая складанасць яе ад 0 до 10 гэтай пачвары. Яна можа быць вельмі моцнай, і яна нам таксама падыдзе. Так. Яна можа быць абірацца, яна можа быць жывёлай. Яна не будзе ні драконам, ні элементалем, ні фэй. Блін, дарэчы, насамрэч не будзем вызначаць, які тып. Мяне цікавіць, каб яна была лясной. Жыве, вось, розная. На гэтых самых, на фермерскіх угоддзях, у лесе, на холмах, усё гэта падыдзе. У гарах не падыдзе. Планарная не падыдзе. Мне планарная не цікавіць мясцовасці. Андердарк. І ўсё. Ну і балота давайте. Таксама няхай будзе. Я уяўляю сабе нейкую пачвару, якая будзе дастаткова. З-за таго, што яна ўцягнула чалавека, зараз мы сцэну, з-за таго, што у нас была сцэна, дзе чалавека крадуць, гэта не пачвара, якая сядзіць на месцы. Яна рухаецца. Яна рухаецца, яна даволі хуткая, таму што яна можа убегаць ад герояў. Так? То бок яна будзе як мінімум хуткасць 30 футаў у ходу яна можа рабіць. Як мінімум. Пры гэтым гэтая пачвара можа быць не пачварай увогуле, гэта можа быць хтосьці, хто прыкідваецца пачварай. Мы яшчэ не ўпэўнены. Давайте гэта будзем разбірацца. Так, усё астатняе ў фільтрах захаваць. У сэнсе, ты ж мне не адфільтраваў мне ні халеры. Альбо адфільтраваў, так? Мне падаецца ўсё, і так, яно павінна нам было адфільтраваць. Ці гэта і ёсць ужо? Што тут у нас такое? О, вось такі прыгажун. Я просто па знешняму выгляду. О, Блекс, ты што такое? Якая ў тебе складанасць? Хуткасць 20 ўжо не падыдзе, давайте не будзе. Алла. Окей, добра, няблага. Альхун, добра. Алліп, Алазаур, Альсейд. Даволі няблага, дарэчы, але не тое. Можа, пачварка можа падысці, у яе рука ўвогуле. Гэта нага такая, яна там выкручвае. Уз, гэта па тыпу ёсць, напрыклад, желатинавы куб, па тыпу такі монстр. Гэта па тыпу
слаймы такія рознай формы, рознага кшталту, бескшталтавыя істоты. Вось. Так. Чакайце-ка, гэта я вельмі далёка ў чаце. Так, паляўнічыя спыніліся на пачынак і гуляюць у покер на касцях, чытаў. Або не ў гвинт, а то фініш сесіі. Ну, блін, так. Мы там не скончымся. А калі дэталі дададуцца, зусім не падрыхтавана, таксама ж нельга. Можна злавіць затуп і атрымаецца ў выніку нешта не надта цікавае. ДМ дакладна здолее за секунду стварыць нешта цікавае. Калі вы не ўпэўнены, што у вас атрымаецца, то вы будзеце, ну, вы проста і гэта і робіць. Ну, па тыпу, калі вы не ўпэўнены, што у вас атрымаецца зімправізаваць штосьці, не рабіце гэты падыход. Ну, гэты падыход, гэта ўжо пасля 7 год гульні. Я разумею, што любы падыход з дакладнай пакрокавай падрыхтоўкай мае праблемы, і мае шмат праблем, і мае праблему таго, што вы падрыхтоўваеце, вы 90% таго, што падрыхтуеце, вы выкінеце нахрен. У гэтым ёсць праблема. Таму я раблю сабе на імправізацыю больш гульню. Таму што тады я не прывязаны да ніякіх межаў, я магу прыдумваць далей гісторыю. У мяне ёсць усе элементы, разумееш? Пурбай, мне не патрэбна прыдумваць нешта новае. Мне патрэбна проста звязаць левы слупок з правым слупком і з трэцім слупком. Усё. Я раблю вельмі простыя рэчы. Ну, яна на сесіі атрымліваецца, мне імправізаваць патрэбна толькі персанажаў. Ну, па тыпу іх гаворку, напрыклад. Але гаворку ты ў любым выніку будзеш імправізаваць, неважна, наколькі ты падрыхтаваўся. Вось. Падказкі. Героі знаходзяць уставную сківіцу вампіра. Дарэчы, неблагая ідэя для нейкага. Просто вампіры у мяне даволі сур'ёзныя па тыпу. Усё астатняе можа быць жартоўным у кампаніі, але вампіры гэта сур'ёзная пагроза, я з імі, ну, з імі мы не жартуем. З астатнім жартуем. Ось. Мне купарта застаецца зусім без грошай, дантыста шукаць, ага, яму. Звар падказвае, што хто замовіў гэтую чэлюсць, але толькі калі героя выканаюць квест, назбіраць яму 10 аналізаў. Так, няблага. На жаль, сур'ёзна, ну, как бы, типу, вампіры, гэта сур'ёзна. 10 зубоў розных істот, зубар зробіць з іх айтем сківіца вырадка на 10 плюс 10 да запужвання. Ну, калі б жартоўная была кампанія, поўнасцю жартоўная, то было б няблага трапляла. Нарэчы, не агучыў гэта, але Alien Isolation атрымала 1000, і яшчэ у нас на анекдот управляецца 100. Ну, блин, можа хопіць за анекдотам, а? Ці заклінка пасаліць пачвару, калі на падзеле зарны слімак. Не, але солі з сабой можна прынесці. Дарэчы, што цікава, ну, у гульні няма такога пашкоджання, то бок яно проста адбудзецца. Ось. Перайменаваць анекдот у Дайсы нагрыралі. Не, ну гэта ж так не працуе, РВД. Так. Карацей, як Лего, а там ляпі, што захочаш. Вось, Алексей, ты зразумеў. Гэта я раблю сабе фреймворк, то бок у мяне ёсць кавалкі, з якіх я потым падчас сесіі ляплю тое, што патрэбна. У гэтым і ёсць сэнс падрыхтоўкі. Мы зараз падрыхтоўваем кавалкі, з якіх я потым падчас сесіі. У мяне вядома, што будзе такая-то сцэна. Я не веду, дзе яна адбудзецца. Я абіраю сцэну, ну, па выбару, на свой выбар. У мяне яны падрыхтаваныя. Я ведаю пра гэтыя сцэны. Але гэтая сцэна не кажа, хто там будзе і што ён там будзе рабіць. Таямніцы і ўлікі — гэта інфармацыю, якую героі могуць атрымаць. Яны могуць знайсці нататку. Яны могуць даведацца гэта ад персанажа. Яны могуць даведацца гэта проста па кроках, якія, напрыклад, каля размаўляючага крышталя, напрыклад, мы яго проста зробім, давайте яго, ён не размаўляючы, а проста крышталь. Крышталь можа размаўляць, крышталь можа не размаўляць, можа сляды навокал крышталя, я не ведаю. Мне выбар ёсць вялікі, але я проста абіраю тое, што мне цікава, альбо я лічу, што зараз героям будзе цікава. Вось, напрыклад, не абавязковая сцэна з размовай з кімсьці, так? Альбо, напрыклад, я зараз не ў настрой, я ў момант сесіі разумею, што мне не цікава зараз размаўляць. Я жадаю, каб яны вырашылі нейкі пазл. І таму я пакідаю, напрыклад, кажу, што о, блин, тут сляды былі. І гэтыя сляды, хутчэй за ўсё, бачна, што пакінуў нейкая пачвара. Дарэчы, пачвару мы ўсё яшчэ не вызначылі. Пачвара. Ух ты, які, прыгажун. Ну, гэта нам не патрэбна. Анкег. Добра. Анкілазаур не. Дэмон, карацей. Гэта дэмон, дарэчы, гэта не проста. Апау дэмон. Малпа. Арбарэйскі грэплер, бачце? Малпа з рукамі якімі. Просто лучнік нейкі. Ардіні, гэта маленькая фея. Арманіт. Вау, які крутыя. 60 футаў. Можа быць, гэта тое, што мне будзе ідэальна. Колькі яго небяспека? Небяспека 7. Блин, ён дакладна будзе занадта жорсткім.
Так, может быть, десятку гэта занадта трошки, але зноў жа, ворагаў можна аслабляць. Вам нічто не перашкаджае. Так, на готику першую правіць 1000, дзякую вялікі. Не ведаю, чаму я гэта згадаў, але пра жалезны куб, але ў адным з твораў... жалейны куб, пардон, жалезны прыстаў. Але ў адным з твораў аб Конане Барбарыяне было нешта, скажем так, дзед жалейнага куба. Магчыма. Гэта прыгожа. Ну, ён прыгожы, так, але я не ведаю, ён не падыходзіць як пачвара, якая ўносіць паляўнічага і яго напужае. А бываюць партыі з двума данжан-майстрамі? Бываюць, звычайна не РВДАК, але ёсць канцэпт. Ёсць варыянт гульні, у якім усе данжан-майстры. Ёсць нават гульнявыя сістэмы, пабудаваныя вакол таго, што кожны данжан-майстр. Што бы ён не сказаў, з'яўляецца канонам. Вось такі, напрыклад, падыход. Але не ўсім гульцам гэта падабаецца. О, вось гэта бабау, паглядзіце які. Таго, які на 4 нагах. Так, ну ён прыгоженькі, так. Дзе ён тут быў у нас? Дарэчы. Можа вось гэта? А не, як ён можа ўнесці ў кагосьці? Вось гэта, ну ён насамрэч ідэальна падыходзіць. Тут у нас увогуле. Гэта дэман. Дэманы. Просто дэмана ў кампаніі няма і не было пакуль. Я не ўпэўнены, што я жадаю ўводзіць дэмана ў кампанію. Давайте аберацыі пашукаем лепей. Ось, якія-небудзь. Аберанцыі Underdark просто ёсць у нас у кампаніі, а дэманаў пакуль я не прыцягваў. Я пакуль не жадаю дадаваць іх як, ну, як бы... Калі дэманы дадаюцца, то іх, хутчэй за ўсё, хтосьці прызывае, ёсць матывацыя нейкая. Затросы, дарэчы, так, там былі ажыўшыя кусты, по-моему, гэта насамрэч. Васіліск. Ён жа моцны нейкі. Не, складанасць 3. Але ён можа акамянець. Так, ён можа акамяніць... Глядзіце, у яго складанасць 3, але насамрэч з-за таго, што ён можа акамянець сваіх ворагаў, гэты вораг кабзда які небяспечны, ён не падыдзе нам. Ага, медведалюды, гулі, дух, зомбі-біхолдер, чорны мядзведь, маленькі чорны дракон. Вось. Вось гэта уз, напрыклад. Чорны пудзінг называецца. Вось такая халера па тыпу. Але лепей у пячоры піхаць, таму што яна чорненькая. Блэкгард. Не тое камбо. Мне неразумны... О, глядзіце, які прыгажу. Монстросіце. Ты які ў нас па складанасці? 8. Да што вы такі моцныя, блин? Дарэчы, чым круты гэты сайт? Тут ёсць штука па тыпу змяніць складанасць ворага. Складанасць можа мець ад 0 до 30, і я магу раптоўна зрабіць яго складанасць 3. І ён будзе, яму характарыстыкі падзнізяцца, каб больш падыходзіць. На жаль, гэта вельмі эксперыментальная штука, яна насамрэч не можа не адпавядаць таму, што які насамрэч ён моцны будзе. Ось. Трэба дачакацца... каб аўтар гэтага прашпіла быў онлайн і угаварыць яго, каб даў дазвол балы перакінуць на нешта іншае. Аўтар гэтага прашпіла. Аўтар гэтага прашпіла, па-моему, Аргана. Я не памыляюся? Ну, я не ведаю, дарэчы. У мяне проста няма запісаў на той момант. Яшчэ, гэта вельмі стары жарт. Анекдот. Я ведаю, Алексій, што ты закідываў. Я ведаю, калі. Але да таго, як было-то перапісалі, то... Не адна, хто кідал, але я шмат кідал. Ну, глядзі, тут я не магу сказаць, таму што бота я перапісваў у гэты момант, і гэта вось апошняя дата, калі я магу сказаць, што яна была зроблена. Яна была... Ну, па тыпу, я проста не ведаю. Мне тады не захоўвалася, хто закідывае. Дарэчы, я бачылі ролікі ад Vivala Dirt League якраз на тэму ДНД, дзе ДМ намагаецца цягнуць гульню, і гульцы не той, каб надта кемлівыя псуюць яе. Vivala Dirt. Я, блин, я забываю назвы. Давайте загуглю, кто это у нас. Vivala Dirt League. Гэта хлопцы. Так, я глядзеў іх некаторыя ролікі па ДНД. Ну, блин, гэта ж мемы. Ну, па тыпу мемы з'яўляюцца там у сеці ДНД, ну, у кам'юніці ДНД мемы час часу з'яўляюцца, ну, яны з'яўляюцца не проста так, але ДНД бывае вельмі розным, таму нагенераваць цікавых гісторый можна. Але ідэя з дайсамі рэльефа неблагая. Дык у мяне, глядзіце, у мяне і так 3 дні ў тыдзень мае дайсы. Разумееце? Як бы... О, блінк-дог. Прыкалдэсна, але не тое, што нам патрэбна. Лётаючы не падыдзе, дзік,
бодакі крутыя, але не тое, што нам патрэбна зноў жа. І ён, па-моему, даволі павольны і моцны, дарэчы, шостая складанасць. Давайте абмяжуем складанасць рэйтынгам у 5, таму што нам трапляюць занадта моцныя. Так, добра, і рэйтынг зараз у нас будзе 5 і менш. Спіс трошки падзменшыўся. Багбіры і розныя у нас гобліны далей ёсць. О, бука. І хто у нас такі? Крылаты, але, блин, ён маленькі. Ён по типу маленькая такая пачварка, ён не здаравенны. Не падыдзе. Ты у нас в балоце. Я зараз вверх іду, каб... ну ўсё, вось, далей я спраўся. Багбіры, булет, монстросіці, неблага. Ну не, гэта нам не... Херен Бітл. Херен Кролер. Вось гэта можа быць. Пачварка можа падысці. Яны могуць караскацца, у іх складанасць 2. Ёсць катаблепас. Добра, давайте яшчэ... Это не тое. Пячорная пачвара нейкая. Гэта самы мох, які крыважэрны. Кентаўры шкілеты. Ну, такое себе. Што перамагло? Дыскалізм у нас перамагло. На аўторак. ДНД само по сабе мём. Ну, гэта справды так. Мне ДМ жаліўся, што ў адной паці была нейкая дзіўная ЕПРшніца. Што? Я сапсавала ўсім астатнім гульцам гульню. Праблема людзей. Ну, такое ёсць. Я не ведаю, што такое ЕПРшніца, таму мне гэта нічога не кажа. Але, бачыце, ёсць такая справа. Вы, як ГМ, не заўсёды можаце ўплываць на ўсё, адзінае, ёсць проста праблемныя людзі. Вось, і вам патрэбна... О, які хітін. Вось ён. Блин, чаму вы такія слабыя? Кінжаламі ён монстросіці. Маленькі, ён маленькі проста. Бачыце, ён па ідэі па тыпу маленькая монстры. Не падыходзіць. Чокер. Няблага, але хутчэй за ўсё засады нешта нападаючыя. ЕРП. ЕРП шніца. Я не ведаю, што такое ЕРП, ты мне гэта нічого не кажа. Усё яшчэ не ведаю пра што. Ці ёсць пачвара пэніка так. Да, сумняваюся. Не, давай зараз я не буду свої фільтри збивати, бо шукаю... Для тих, хто тільки долучився, я шукаю собі пачварку, яка може нападати і бігати. Яна напала на... Ну, гэта механізми. Яна напала на... Які штуки. Яна напала на Яна нападає на паляўнічых у лесе. Мне нешта падобнае патрэбна. О, які элементар похожий. Змяя? Не, яна павінна... У нас першая сцена была нешта, што хапае чалавека і ўносіць. Дальше зноў уз, такая вось пачвара па тыпу балотная. Каталь не падыдзе пад нашай мэты. Эротик ролплей. Ё-моё. Усяму сваё месца, разумееце? Эротик ролплей ды калі ласка. Але важна, каб гульцы вельмі розныя бываюць, так? Ёсць людзі, якія зацікаўлены у розных рэчах, і кожнаму патрэбна свая эмпатія. Вось, каб ДНД было цікавым, патрэбна, каб вы былі на адной хвалі. І час ад часу, калі чалавек не падыходзіць рэшце паці, вам прыйдзецца сказаць «выбач», але гэта паці не для цябе. Табе патрэбна знайсці кагосьці, з кім табе будзе больш прыемна гуляць. Таму што астатнім можа быць непрыемна. Ось. Такая штука. Гэта магчыма. Ну, па тыпу... І тут гэта не па тыпу дрэнны чалавек. Яму проста патрэбна іншае, ён атрымлівае задавальненне ад іншага, і тое, што яму весела, перашкаджае іншым. І вось праблема у ДНД якраз такі хутчэй у тым, каб сабраць людзей, якім будзе цікава гуляць разам. І ў ідэале, сабярыце групу тых людзей, якія... Яны могуць не гуляць у ДНД, але людзей значна прасцей зацікавіць ДНД, так? Вам прасцей сабраць паці з людзей, якія ніколі не гулялі ў ДНД, і проста сабраць людзей, якія вам падабаюцца, якім вам падабаецца бавіць час.
Карова так, і гэта, ну, у каровы ёсць статблок. Кстати, у чым праблема? Ось, так. Корова 10-го узроўня. Не, давайте без коровы 10-го узроўня. Яна намагалася спакусіць усіх сустрэлых ворагаў. Ну, по типу, знову ж, калі пакуль усім весела, то нормально. Як бы ніякай праблемы няма. Розныя дуэргары у нас ёсць. Глядзіце, з агнемётам літаральна дуэргары. Але ён из якога сусвета? Mordecai Presence. Монстр мультисусвета. Дуэргары з іншага сусвета. Ось, такая штука. Ёсць вельмі розныя. Дряды, Доппельгангер. Доппельгангер, дарэчы, я думаў, як магчымы варыянт. Displacer Beast. Можа яго ўпіхнуць. Ён на складанасці 3. Давайте Displacer Beast. Дайце-ка, пачакайце-ка. Displacer Beast гэта даволі знакамітая такая штука. Каточкі з такімі тентаклямі. Давайте яшчэ Displacer Beast вам яшчэ пашукаю. Displacer Beast. Вось, напрыклад. Вось яны. Displacer Beast. Вось яны такія ў нас. Істоты. Нарэшце водзяцца ў асноўным у лесе. О, малы. Кайфы. Каты гэтым самым персонажам... Блин, маім персонажам ім будзе шкада яго забіваць. Я жадаю, каб яны пазмагаліся просто з Displacer Beast, ну, з істотай. А яны, хутчэй за ўсё, пашкадуюць Displacer Beast. Я ж іх, блин, ведаю. Халера, блин, у меня праблема. Добрый вораг. А яны не дэманы, ну, яны Монстросіці. Монстросіці гэта не істоты, якія створаны магіяй. Яны не дэманы. Вось. Яны істоты, якія створаны магіяй, яны могуць быць дэманамі, але, ну, яны не дэманы-дэманы. Яны істоты створаны магіяй. Гэта самае добрае тлумачэнне. Чарадзей стварыў, дзесьці неправільны магічны фон, радыяцыя, і вось гэта ўсё, і, калі ласка, мы маем Displacer Beast. Вось, гэта не напрамую ўплывае, то бок гэта не яно. Ось, Джиггернаут. Рина, что это такое? О, якія. Ну ладно, нам не гэта патрэбна. Во, можа быць такую? Просто зноў жа жукоў яны не любяць. У мяне некалькі дзяўчын у паці по типу 4. Насамрэч, пачакай-ка. У мяне амаль усе гульцы з жанчыны, там павукі у нас адсутнічаюць у кампаніі. А я ўсё яшчэ не бачу таго, што мне цікава. Флейл Снейл, гэта не тое, не тое. Шкілеты палаючыя, фломп. Окей. Добра, лётаючая змяя. Марадзёры лясныя, жабы, гаргульі. Блин, што б вам такое напіхаць? Вось, дарэчы, желатинавы куб. Ось. А свайго багуна лесавіка нельга прыдумаць? Можна? Я просто не жадаю ствараць нешта з нуля, я жадаю зрабіць гэта самае. Ну, я жадаю літаральна взяць штосьці існуючае. Мне ляднотна зараз прыдумваць нейкую сваю унікальную пачвару. Вось, і балансаваць, ну, па тыпу, знаете, шмат думаць. Я бы просто ўзяў штосьці гатовае. Можа быць, просто трошкі змяніў яе. Ну, па тыпу, самае простае гэта раскінець. То бок у цябе ёсць стат-блок, які табе падабаецца. Вось. І вы просто выкарыстоўваеце яго, і змяняючы яму, як бы, па тыпу, стат-блок 1, насамрэч пачвара і знешні выгляд іншы. Вось такое. Але я зараз шукаю натхнення, ведаеце? По типу, я шукаю для сябе... Быў, як ён? Югалотуль, по-моему, альбо што такое? Вось гэтая пачвара, мне падаецца, яна падыдзе. Але яна такая жучыная, што мне падаецца, можа быць, лепей не трэба. А браць монстра, гэта цэлае самае для мяне складанае. Я бачу больш прыгожых, чым, блин, тое, што мне патрэбна. Перэварацень. А што калі? Гэта будзе перэварацень, толькі воўк. У нас ёсць перэварацені дзікія і перэварацені воўкі. Што мы калі зробім гэта бойку кланаў? Давайте зробім гэтага бойку кланаў. Гэта тэрыторыя дзікаў, і тут шальны, карацей, перэварацень дзік. Лясная пачвара.
Лясная пачвара гэта пераварацень воўк. Пачвара гэта пераварацень воўк. Давайте такая, гэта таямніца. Нам патрэбна яшчэ 9 улік розных, які развіваюць гісторыю. Нам патрэбна нешта ўкідваць тое, што звязвае гэта ўсё з гісторыяй асноўнай кампаніі, а ў нас кампанія пра вампіраў, так? І нам патрэбна герой зараз у пошуку нейкіх таямніц, яны ў пошуке інфармацыі аб вампірах, як іх перамагчы. Што калі мы ўкінем адразу ў кампанію, што будзе факт, я не ведаю, хто яго можа распавесці на гэтай сесіі, давайте добавим факт, што Элла Брайнс Парк, гэта магічка, якая гэтая самая рыхтавала яшчэ, ну, зброю супраць вампіраў, у Элла Брайнс Парк мае яшчэ адзін маёнтак, адзін замак, адзін схаваны замак. Так. Усё, дэталяў ніякіх по тыпу, дзе замак, ён просто існуе. Мы зараз дадалі, у яе існаваў яшчэ адзін замак, акрамя гэтага. Так. Але некаторыя паўкі прыгожы. Ну, згодны, так. Але зноў жа, патрэбна рабіць пад гульцоў. Гэта ж не толькі адзін баўлю час. Снейл. Можна зрабіць легендарную бойку з босам Слімаком? Так, можна. Мо нейкі лясны пень з каранямі тэнтаклямі, але тады яму лепей схапіць не паляўнічага, але заруба. Глядзі, наша пачвара павінна рухацца. Яна павінна быць хуткай. І людзі ўходзяць у лес і знікаюць, і наша сесія пачынаецца з таго, што паляўнічы бачыў, як яго сябра схапіла пачвара нейкая і ўбегла ў лес. І у нас ёсць сцэна, як яна ўбегае ў лес. Таму нам нешта такое на рухаючыся падыдзе. Так, Элла Брайнс Парк мае яшчэ адзін схаваны замак. Так, усё, гэта ўжо дастатковая уліка наконт кампаніі. Што у нас з кампаніяй? У нас ёсць палітычная яшчэ кавала кампаніі, яго, і героі знайшлі хованку. Карцей, у чым сэнс кантрабандыстаў? Гэта кантрабандысты ў маёй кампаніі адсутнічаюць срэбраныя манеты. Героі знайшлі кантрабандыстаў срэбра, і зараз у лесе адбываецца аблава на кантрабандыстаў срэбра. Вось, вялікую партыю. Чорная варта зараз збірае гэта ўсё ў адным месцы, каб вывесці гэтае срэбра. Таму што срэбра дрэнна для вампіраў. Яны збіраюць гэтае срэбра, і якраз такі героі яшчэ плануюць па магчымасці атрымаць гэтае, накласць свае рукі на гэтае срэбра. Вось такі момант, таму давайте паспрабуем гэта развіць. У нас ёсць інфармацыя наконт, яны ўжо ведаюць, дзе знаходзіцца схованка. Давайте так. Чорная варта адправіць срэбра гэта самае на поўнач, срэбра на поўнач праз гэтых самых праз 2 дні, давайте 2 дні. Это у нас 4 марпіноса, у нас іх дата, так, раніца. Атрымліваецца давайте заўтра ўвечары. На поўнач заўтра ўвечары. Так. І гэта у нас будзе 5-10. Гэта у нас дата атрымліваецца, каб я разумеў. У іх ёсць час да наступнага дня, да вечара наступнага дня, каб абакрасці гэтую хованку. Караван будзе перавозіць яшчэ... давайте, чакайце-ка. Гэта наступная падказка яшчэ. Караван, які увязе срэбра, будзе перавозіць яшчэ нешта, срэбра будзе перавозіць яшчэ нешта каштоўнае. Нешта каштоўнае. Я не ведаю, як гэта, яны даведаюцца, ўвогуле не уяўляю сабе, таму што я не бачу, як гэта я магу... Вось гэта другі факт, я, 4-й па тыпу. Я яго не ўяўляю, як яны могуць гэта разведаць. Глядзіце, у чым нешта каштоўнае. Я нават ведаю, што гэта будзе. Гэта была альтэрнатыўная версія пачатка на маёй кампаніі па тыпу нападзення на караван. І таму сцэну, якую я думаў увогуле яшчэ да таго, як пачаў кампанію, з чаго пачаць сваю кампанію, эта сцэна будзе выкарыстана тут. Калі яны пажадаюць напасці на караван, то бок там будзе срэбра і яшчэ нешта каштоўнае. Гэта нешта каштоўнае сын аднаго з лордаў. Гэты сын закладнік вампіраў.
Вось, і таму гэты лорд падпарадкоўваецца вампірам. Але гэтую інфармацыю яны не могуць атрымаць на наступнай сесіі, таму гэты мы момант прапускаем. У нас ёсць 4, нам патрэбна яшчэ 6 фактаў. Так. Давайте згубленая ваўчыца, галоўная карчмарка ў згубленай ваўчыцы ў карчме. Дзе яна? Я ёй імя... Я не думаў, што яна будзе важнай, і я просто воўчы лес, гэта называецца воўчы лес, дарэчы, ну, лес гэты. І яна была не вельмі важная, Марагдайна. Высокая стройная жанчына з густымі цёмнымі валасамі, шэрымі вачыма увогуле. Так, пра яе не тое, каб шмат інфармацыі, яна была NPC, які быў такі проста літаральна пагаварыць з імі, але зараз яна будзе цэнтрам гісторыі. Так, пераварацень воўк, гэта муж Марагдайны. Это муж Марагдайны. Няхай яна будзе цэнтрам гэтай гісторыі. Яна сама пераварацень. Ён паляўнічы быў, так. Гэта муж Марагдайны. Давайте ёй дадзім... У яе імя Мара скарочана, так? Як могуць клікаць яе мужа? Боб. Блин. Давай яна не будзе пераваратнем. Альбо давай будзе. А давай не будзем гэта просто пакідаць. Я сам не ведаю. Ну, по тыпу, давай пакінем гэта не Мара. Ну, не, ну, куды? Вось. Марагдайна і... Давайте просто нейкае по тыпу просто Джозеф. Нейкае такое, не ведаю. Муж Марагдайны Джозеф. Джозеф. Акрамя шукладцы для рэдагавання у пазасеткавым рэжыме. Што? Рэдагаванне з гэтай укладкі прыпынена. Змены... Што? Быццам бы у мяне інтэрнэт знік. Што? У меня ж інтэрнэт ёсць. Нешта дзіўнае. Давайте перазагружу вокладку. Не, інтэрнэт ёсць, усё нормально. Дзіўна. Марагдайны Джозеф. Джозеф. Далей інфармацыя пра яго. Джозеф. Жыў... Джозеф атрымаў лікантропію. І пасля гэтага пачаў жыць у лесе. Ён згубіў... Так, давайте я больш у яго па тыпу. Жыць у лесе. Лікантропія ў выніку перамагла. Лікантропія ў выніку яго перамагла. Вось. Углок сапраўды перыядычна адвальваецца, мне здаецца, нешта з серверамі. Окей. Вось, у нас есть гісторыя, у нас есть зразумелы сэнс, чаму гэтай пачвары, яно звязвае нас з сусветам і аб'ядноўвае гэта ўсё ў гісторыю. У нас уже штосьці ёсць. Так, Джозеф атрымаў лікантропію, пасля гэтага пачаў жыць у лесе. Лікантропія ў выніку яго перамагла. Так. Дзікі пераваратні не забіваюць. Гэта просто факт по тыпу. Я не ведаю, адкуль яны яго даведаюцца, можа быць, заўважаць. Ну, неважна, караце, нейкая інфармацыя. Не забіваюць пераваратня воўка. Не воўка, але бароняць іншых ад яго. Я думаю, тупо з-за салідарнасці. Я думаю, такая логіка будзе. Лікантропія — гэта зваць яе ваўкагалізмам. Ваўкагалізм перамог. Смешна. Так, у нас есть 7 фактаў, нам патрэбна яшчэ 3. Давайте яшчэ нейкую штуку накінем. Давайте агульныя нейкія веды па тыпу пра сусвет. Давайте. Пераварацень воўк хаваецца на ўваходзе ў Underdark. Пераварацень. Нам патрэбна яго логава.
Так, воўк хаваецца у ва ўваходзе у Underdark. Dark. Вось, і тады ў нас звязваецца гісторыя яшчэ, яно яшчэ больш набывае сэнс. Мясцовыя кантрабандысты не могуць трапіць у Underdark, не могуць трапіць у Underdark з-за пачвары. Dark з-за пачвары. І ўсё, ну, па тыпу, яны не могуць збегчы ў Underdark. Ну, в прынцыпе, гэта адзін факт. Я зараз на два гэтых самых... не, гэта два розных факта. Яны могуць даведацца... Так, давайте просто тады, я выкінуў частку гэтага факта другога. Не могуць просто трапіць у Underdark за тых, хто спрабавалі, былі забітыя. Так. Кантрабандысты, якія спрабавалі трапіць у Underdark, якія спрабавалі... Не, давайте это так. Кантрабандысты, якія спрабавалі трапіць у Underdark, ну, па тыпу, былі забіты. Кантрабандысты, якія спрабавалі... Яны могуць... Героі могуць знайсці цела, напрыклад, кантрабандыста. Нешта такое, я не ведаю, адкуль гэтую інфармацыю яны атрымаюць. Яны могуць паляўнічых пачуць. Просто чуткі, ну, па тыпу... Паляўнічыя самі знаходзілі. Ну, бок, інфармацыя можа прыйсці адкуль заўгодна. І інфармацыя гэта можа прыйсці, як вы бачыце, сістэма складваецца ў такое, што у мяне, як канструктар Лего, збіраецца, я не ведаю, адкуль яны даведаюцца пра гэтай таямніцы ўлікі, але я магу звязаць гэта са сцэнамі, у выніку у мяне ёсць сцэна, у мяне ёсць, што яны могуць даведацца на гэтую сцэну, і месца, ў якім гэта адбываецца. І ў выніку у вас ёсць паўнавартасная сцэна, проста вы абіраеце, што вам больш падабаецца ў гэтым пэўны момант. Так, ён так любіў ваўкоў, што вырашыў стаць ім. Алкагалізм. Таямніца. У возеры жыве пераварацень стерлядь, які ведае аб усіх астатніх пераваратнях. Не. Так. Ты прывязваеш персанажа да таго, што ён ведае. Гэта вельмі важна. У гэтай сітуацыі вельмі важна не звязваць, хто ведае і што персанажа і таго, хто ведае. У гэтым сэнс сістэмы. І месца, дзе гэты персанаж знаходзіцца. Вы адвязваеце гэтыя рэчы адной. Так, вядома, што некаторыя рэчы будуць больш лагічнымі у пэўным асяроддзі, але лагічна было бы, ну, гэта як бы ты просто логікай карыстаешся па тыпу, будзе такое магчыма ўвогуле адбыцца ці не. Якія спрабавалі трапіць у Underdark, памерлі. Бо героі могуць даведацца пра гэта самае, пра Underdark, пра ўваход у Underdark яны ўжо ведаюць. Але яны ніколі туды не хадзілі. Раз, два, три, 6, 9. Давайте, можа, херакнем. Гэта, у прынцыпе, больш чым дастаткова. Але... Давайте што-небудзь яшчэ. Факт. Чорная варта. Хтосьці бачыў, ну, па тыпу чорная варта перавозіць чалавека. На поўнач. Вось такое. Просто мы адвяжам гэта караван вязе срэбра будзе перавозіць нешта каштоўна, ты можаш даведацца толькі пра гэта, і ты не ведаеш, што гэта такое. Давайте дададзім яшчэ факт, што чорная варта можа перавозіць чалавека на поўнач, і гэтых фактаў, у прынцыпе, яны ўсе вядуць нашу гісторыю альбо, ну, кудысьці наперад. То бок яны маюць сэнс альбо ў кампаніі, альбо ў нейкім развіцці падзей. То бок яно прасоўваецца наперад. Добра? Далей ідзем. У нас фантастычнае месца трэба паствараць. У мяне ёсць уваход у Underdark, ён ужо быў прыдуманы раней, я яго забяру проста, таму гэта будзе не складана. Чек-ліст па стварэнні фантастычных лакацый. Гэта фантастычныя лакацыі, у якіх можа адбыцца падзеі. Чаму я фантастычная? Мы гуляем у фэнтэзі, так? І я спрабую зрабіць па тыпу тэматыку нешта захапляючае. Не звычайная вуліца, не звычайны дом. Патрэбна нешта незвычайнае па тыпу асяроддзя. Асяроддзе таксама павінна быць нейкае
незвыклае, скажем так. І калі гэта дадаваць, гэта добра рабіць праз некаторыя месцы наваколь асяроддзя і нешта магічнае па тыпу. Нават мелкія моманты, якія вы можете дадаць, гэта фантастычнае месца, гэта можа быць просто прыгожая вежа на ну далёка на гарызонце. Вось, гэта можа быць незвычайная гара, гэта можа быць вельмі старажытны нейкі маёнтак, ну нешта такое. Гэта можа быць бэкграундам для падзей, ён можа нават не ўдзельнічаць у падзеі. Але вы ведаеце, што вы не ў рэальным сусвеце, вы дзесьці ў іншым, і тут можа адбыцца што заўгодна. Калі вы будзеце выкарыстоўваць толькі зразумелыя і не таямнічыя рэчы, то хутка яны могуць надакучыць. Час ад часу іх трэба выкідваць. Вы не абавязаны выкарыстоўваць іх усе, ну па тыпу можна імі абысціся, але гэта фантастычнае месца, якія героі могуць наведаць. Вось такое. Чек-ліст. Як напісаць, як зрабіць гэтае месца? Напішыце нейкае гэтых самых такое эвокатив. Я зараз, слово у мяне нават не лезе ў галаву. Выклікальнае месца лакацыі па тыпу надзвычайна нейкае. Давайте вось гэты камень, крышталь памерам з 2 чалавек. Яму просто назву такую гэткую дадзім. Па тыпу, я не ведаю, камень продкаў, не ведаю, камень продкаў. Давайте такое будзе. Ён тут невядома колькі тысячагоддзяў і мясцовае, скажем так, месца пакланення, не ведаю, карацей, ну нешта такое ў лесе знаходзіцца, ён крыштальны кіздраяны. Вось, памер 2 чалавекаў, вакол яго лятае купа агеньчыкаў. Можа быць, яго зрабіць больш друідскім такім? Куды ты мне прыбраў яго? Давайте не крышталь, давайте будзе просто камень. Не, тады ён не надзвычайны, не настолькі. Лятае купа агеньчыкаў. Не, давайте просто камень. Будзе просто камень. Наш гриб трансформаваўся ў камень. Мерам з 2 чалавек, вакол яго лятае купа агеньчыкаў. А гэта будзе нашым месцам, такой бэкграундам. Нашы... Я, так, это... Магчымасць паглядзець. Так, жонка прайшла мимо. Так... Напішыце 3 фантастычных аспекты гэтай лакацыі. Плануеце выкарыстоўваць одну альбо 2 лакацыі на гадзіну гульні. Шчыра, па маяму досведу, гэта одно фантастычнае месца, гэта на 1-2 месца будзе на ўсю сесію. У выніку у нас будзе увогуле... Сесія у нас будзе на 4 гадзіны, 4,5 гадзіны. Хутчэй за ўсё мы выкарыстуем 2-3 месца, таму мы 2-3 месца і зробім. Ты больш не заўсёды іх выкарыстоўваю. Вось. Як яшчэ перавертні робяцца? Праз любоў, вядома. Пачаў з культыстамі, бодыбілдерамі, пакланяючымися цёмным багам. Такое магчыма. Ну, зноў жа, па тыпу на вашу фантазію. Што прыдумаце? Лятае купа агеньчыкаў. Яго памеры. Давайте памеры яго абсурднымі зробім. Ростам памерам з 10 чалавек, з 5 чалавек. 5 чалавек. У вышыню. У вышыню? 5 чалавек у вышыню. Не, да халер, давайте 3 чалавека. 3 чалавека у вышыню. У вышыню. І па тыпу 10 чалавек у шырыню. Чалавек у шырыню. Самі думаеце, колькі гэта па памерах, гэта не важна. Не важныя дэталі. Вакол яго лятае купа агеньчыкаў, якія час ад часу знікаюць унутры камяня. Якія час ад часу знікаюць унутры камяня. Унутры камяня. Добра. Яшчэ нам патрэбны трэці нейкі факт. Навокал яго адчуваецца пах. Давайте адчуваецца пах азону, ну па тыпу маланкі, па тыпу пах маланкі, давайте такое. Будзе вось такое. Мне тут падказваюць, што я абяцаў, што значна раней скончу стрым, і я ўжо затрымліваюся з ім вельмі моцна. Ведаеце што? Давайте я... Ну, у прынцыпе, канцэпт вы плюс-мінус зразумелі. Глядзіце, давайте я хутенька прабягуся па тых кавалках, якія мне яшчэ патрэбны. Я ствару яшчэ прыкладна 2-3 месца. Ну, максімум. У мяне ёсць, дарэчы, Андердарк уваход у яго ўжо. Туманадар, Старая Сякера, Тімберфорд... Не, пачакайце, раней. Уваход у Андердарк, вось гэта. Расколіна ў зямлі, над якой навісаюць дрэвы. Вось такая штука. І там апісанне дзеля яго. Я яго піхну сюды. У яго назвы не будзе, яшчэ 1-2 месца. І мне патрэбіцца NPC, якія важныя для сюжэта. У нашым выпадку гэта будзе Мара
яна выкарыстоўвалася для квест-гівер, як бы надала квест на пачвару. І у нас будзе яшчэ вось зараз я спрабую не спойлерыць. Вось карацей ёсць будзе у нас яшчэ 1-2 NPC. Гэта не будзе вельмі я думаю яшчэ аднаго NPC зрабіць там дадатковага. Вось, але гэта не вельмі важна, то бок тут будзе спіс NPC, з якімі яны могуць як бы з якім могуць паразмаўляць. Яны важныя для сюжэта. Не важныя для сюжэта NPC, то сюды не пішуцца. То бок паляўнічыя, якія там мы сустрэнем, я халяра з ім, я просто рандомнае імя бяру, у мяне ёсць спіс рандомных імён, і я буду ім карыстацца. Вось. І далей монстры. Нам патрэбна будзе, я сюды закідваю базовую інфармацыю о монстрах. Я рэдка ёй карыстаюся, але час ад часу трэба ўзгадаць, што можа монстр. І прыкладна кароткую інфармацыю аб монстры, які ў нас будзе ўдзельнічаць, альбо проста спасылку на вось, напрыклад, у мяне тут увогуле нідзе не карысталася. Вось, у мяне тут апісанне голема было. Вось калісьці. І карацей гэта самае, калі што вы можете стат-блокі сябе кароткія нататкі нейкія зрабіць. У выніку падчас сесіі я сяджу, у мяне ёсць гэтая сістэма, я бяру, я ведаю, што можа адбыцца, і калі што адбудзецца далей, я гляджу сцэну, альбо гляджу ў фантастычныя месцы, а потым з гэтай сцэны героі як у рэзультат могуць атрымаць сабе нейкія таямніцы і ўлікі. І такім чынам у нас прасоўваецца сюжэт, які можна будаваць далей, прасоўваць наперад. Вось, здань бадзяга. Ну, добренька. Вы бачыце, я буду зварочвацца, я не заўважыў, як час праляцеў, было вельмі весела, але ўжо я абяцаў, што я буду до 15 сядзець, а як бы ўжо 16. Добренька, я скончываю стрим, я жадаю вам добрага дня, добрых выходных. Сёння у нас пятніца, таму у каго яшчэ не выходны, у тых будзе выходны заўтра, хутчэй за ўсё. Калі у вас не выходны ні сёння, ні заўтра, я жадаю вам трымацца, трымайцеся, каго ўсё добра было. А вас я буду перадаваць далей, хацелася перадаваць далей, але я нікога не бачу. Таму на гэтым будзем скончваць. Да пабачэння ў панядзелак. У панядзелак мы будзем гуляць у Blueprints. Мы працягваем гэту гульню пазл, рагалік. Пакрыху збіраем інфармацыю і даведаемся больш пра маёнтак. У маёнтка падаецца, значна ён падаецца будзе больш складаным, чым я думаў. Яшчэ весела, будзем калупацца. А вам добрага дня і да пабачэння.